Хто былі дудары? А на нейкіх там трышчотках ці лыжках? З дудара і скрипака не будзе гаспадара. У Беларусі ёсць 15 дудароў. Тады збіралася чалавек 500 нават. Там розныя субкультуры былі. Што? Мех, натуральна, ён рабіўся са скуры, з казы, з сабакі. Наколькі складана было зрабіць першую дуду? Як пайсці ў будаўнічы гіпермаркет і зрабіць басетлю. Вось жалейка, ёсць як асобны жа інструмент? Это як вось некі анёл ці голас Бога, які прамаўляе. Не ў той узровень. Яны махнуліся, тыя далі ім ліру з любані, а тыя кулямёт. Дудар, ён жа не сам спявае. Ён дуду выкінуў проста. Колькі вось у Дзяніса Сухога ось цяпер замоў? Напрыклад, меладычная струна адна, такая тонкая, яна круціцца з 6 кішок. Сур'ёзна? Не ішлі лёгкім шляхам. Усім прывітанне, гэта чарговы падкаст «Нататнік бай», і сёння мы завіталі ў майстэрню да майстра, атрымліваецца ў майстэрні ў майстра па вырабу драўляных музычных інструментаў, можа не толькі драўляных, але мы гэта таксама спытаем. З большага драўляных, да, але выкарыстоўваюцца іншыя матэрыялы. Мы ў гасцях у Дзяніса Сухога, всё правильно? Так. Вітаю, Дзяніс. Прывітанне ўсім. Я, атрымліваецца, трошкі рыхтаваўся, у мяне шмат пытанняў па гэтых драўляных інструментах, якіх вы вырабляеце. Але спачатку хацеў спытаць, адкуль у вас гэтая любоў з'явілася да музычных інструментаў, да музыкі? Магчыма, там вы кансерваторыю Ты скончыў кансерваторыю, можна нам дазволілі на ты. Да музычных інструментаў схільнасць нейкая, мне цікава была сама дзяцінства. Але акрамя музыкі мне таксама з самого дзяцінства цікавіла вось што з чаго зроблена, якім чынам. Разбіраў фотоапарат, калі мне падаравалі, мне цікава было разабраць яго, паглядзець, што там за лінзы. Вось такое было. А я яшчэ злавіў сабе вось на тым, што калі я прачытаў Робінзона Круза кніжку і таінственны остров, здаецца, да? Трывожны тып у мяне, да? І мне падавалася, вось калі я патраплю на выспу, я там нічого не ўмею, і мне хацелася навучыцца все рабіць. Агулам все, што я бачу, мне все цікавіла, але сама дзяцінства больш мне цікавіла зброя. Зброя, это лукі, арбалеты, ножы, я весь час тачыў это все. У меня уже была невялікая майстэрня ў сутарэннях. Я жыў у Светлагорску, звычайная панельная 9-павярхоўка, і у кожнай кватэры быў свой такі падвальчык. І бацька зрабіў такі, як бы адгарадзіў большы кавалак. І ў мяне там быў свой сцелаж, цісочкі, і я там нешта рабіў. Шталт мне падабаліся мадэлькі самалётаў, нейкія караблі, арбалеты, все вось. Мне падабалася. І на лецішчы таксама быў свой куток, вось быў варштат, вось ён зараз там стаіць. Стары, драўляны. Перавёз спецыяльна сюды? Ці ён працоўны сапраўдны? Ён працоўны, это звычайны варштат стары, які стаяў у школе. Я потым маю надзею яго зрабіць, добра яго аднавіць, да. Вось, і там я, па-першае, бацька вельмі ў мяне рукасты, і вось ягоны малодшы брат проста вельмі рукасты, ён такі сталярныя штукі робіць. Стрыечны брат вось да мяне прыязджаў, таксама вельмі, мы там, памятаю, зрабілі клетку для хаміка, прям такую класную, сур'ёзную. Можа быць, і старэйшы стрыечны брат паўплываў, ён іграў на гітары. Мне падабалася, я браў гітару і абсалютова нічога не ведаючы, памятаю, мне спадабаліся там зялёныя рукавы, Green Leaves, это ангельская песня. Я на адной струне просто падабраў яе. З дзяцінства у мяне быў нейкі музычны слых. Я памятаю нават смешную гісторыю, што я ведаў, што я добра спяваю, я магу інтанаваць добра, все, там і у маці добры слых, і у бацькі. Па бацькі ўвогуле мой дзед традыцыйны спявак, і ягоны і бацька, і дзед, і прадзед все спявалі. Нават у іх была мянушка пясельнікі, і дзед хадзіў у сельсавет, ругаўся, бо яго запісалі па мянушцы пясельнік. Алексей Пясельнік, ён кажа, я сухі. І была смешная такая гісторыя ў музычнай школе, там была такая
ну, мне падавалася на той момант такая страшная настаўніца, такая она огромная, гучны голас, такая уф. І она выклікала, ну, развучвалі песню, выклікала спяваць, і я спецыяльна фальшывіў, щоб мяне не ўзялі, не дай бог, у нейкі хор. Я разумела, што я фальшывіў, што я не трапляю. Вот, то есть я намагаўся зрабіць, каб мяне, не дай бог, не ўзялі ў нейкі там. Потому што я хадзіў, там, займаўся спортам. Это нормально, гэта правільна. У 90-х. Ну, я ў нулявых вучыўся ў музычнай школе, і, разумею, я спяваў у хоры, дзе хлопец быў толькі я адзін. Так што я ўсё разумею, пра што ты кажаш. Да. Але ў музычную школу ўсё ж хадзіў. Не хадзіў у музычную школу. Хадзіў хор дзе? У школе, просто звычайнай школе. Пры школе был хор, і вось она хацела отобраць, да, і неяк так пры класе добра спяваць, это як бы, ну, ось, карацей. Музычную школу не хадзіў міма. Я хацеў пайсці на флейту. Моя мама дуже падабаўся баян, акардэон. Она хацела даць мне на баян, акардэон. Я катэгарычна не хацеў. Но она казала, што на флейте ўжо было пазнавата. Это 11-12 гадоў, не ведаю, наколькі это было праўда. Але мяне ўразіла этот турэцкі марш Моцарта, здаецца, калісьці я пачуў. У Жлобіне мы сидзелі, чакалі цягніка на Москву, здаецца, калісьці ў дзяцінстве, там, это 80-х гады яшчэ, там, канец 80-х. І быў час, і мы, здаецца, схадзілі вось на канцэрт. І вось мяне ўразіла флейта вельмі, я хацеў на флейце іграць. Ну, флейта, потым будзем размаўляць пра дуду. Мне падаецца, што ў гэтым нешта ёсць, падабенства нейкае. Я бачыў, што ты ўмееш граць на шмат такіх інструментах, у тым ліку нават на гітары, на бас-гітары ёсць. Ну, не то, што ўмею, як бы, умею выдаваць гукі прафесійна. Я, зноў-такі, з нацяжкай, мабыць, больш прафесійна са ўсіх я іграю на дудзе, да, таму што, як бы, няма нейкай такой пакуль дудовай школы і нейкай такой экспертнасці, да, каб ацэніць, хто як іграе у нас. Ну, калі там на скрыпцы там зразумела, там на флейце, там на гітары, на бас-гітары зразумела, на якім тут узроўні, то як бы з дудой тут ўсё ж такі ёсць пэўныя пытанні, бо не распрацавана школа. Школа, напрыклад, в універсітэты культуры праходзяць, на кафедры, на факультэты, здаецца, народных духавых, яны праходзяць, нават не вучацца іграць, а праходзяць дуду. Я не ведаю, колькі ў іх там курс ці колькі. Гэта ўсё доўжыцца, але яны павінны ўмець іграць на дудзе, да. Нема нейкіх крытэраў, нема школы. Зараз мы, здаемся, рухаемся ў гэты бок. Здаемся, ці ляжым хаця б у гэты бок. Вось, таму больш прафесійна, мабыць, я іграю ўсё ж такі на дудзе, чым на іншых інструментах. Я, дарэчы, не задаваўся такім пытаннем, але сапраўды, так, у музычных школах жа наўрад ці. Я чамусьці думаў, што, магчыма, народнікі, хто там на народных інструментах грае, а на нейкіх там трышчотках ці лыжках, можа, там ёсць і дуда, але я так разумею, што няма. Я рабіў музычнай школы, некалькі музычных школаў дуды, але гэта ўсё ж такі нек факультатыўна, это другі інструмент, это не першы. Як бы, і у кожнага настаўніка свая методыка, як бы, навучання, таму, як бы, такой агульнай методыкі няма, і агульнай такой вось крытэраў нейкіх таксама. Дык, а ўсё ж на флейце навучыліся іграць? Не, я не хадзіў у музычную школу. Не, ну, можа, потым самі цяпер сам навучыўся. На такой бёмаўскай, як бы, папярочнай флейце не. У меня ёсць некалькі дудак, ёсць у мяне бансурі, індыйская такая флейта, папярочная. Я на асабліва не умею іграць, просто мне падабаецца выдаваць гукі, яны вельмі прыемныя. Не, ну што-то там, пару мелодый я магу сыграць, але вось так вось прафесійна не валодаю. Можа быць, на бас-гітары яшчэ больш-менш я іграю, таму што ў гэты бок я развіваюся, мне падабаецца, я іграю зараз у гурце. Я ж даўно іграю на бас-гітары, я іграў блэк-метал калісьці,
пачатак нулявых быў. Мгм. Там в 2001 годзе у меня з'явілася бас-гітара, вось, і металісты это былі тыя людзі, з якімі была кропка ўвахода прасцейшая на той момант. Мгм. Ну, мне падаецца, магчыма, там у 90-х так ўсё ж гэты метал больш гучаў часцей, там ці рок які-небудзь. Ну, да, і Гомель, дарэчы, у той момант быў як бы сталіца цяжкога метала, і Светлагорск, дарэчы, і Рэчыца, і вось уся Гомельская вобласць. Калі Брэшчына, я ведаю, это рэп, Лунінец асабліва. Зноў пра Макса Каржа, добра. Не, там яшчэ да Макса Каржа, я не ведаў Макса Каржа. У 90-х гадах, калі я вучыўся ў Гомлі, у нас былі хлопцы з Лунінца. Я адзінае, што ведаў, што калі яны прыязджалі, летам у іх былі чорныя рукі ад клубнікі. Так. Яны зараблялі. І вось яны слухалі рэп. І яшчэ адзін мой там сябра з Барановіч таксама слухаў рэп. Вось ён казаў, што у нас шмат рэпераў у Лунінцы. І ўжо як апагей этого уже стаў Макс Корж. Класна. Я, дарэчы, трэба будзе пашукаць, хто там у 90-х ці на пачатку нулявых там рэперы былі. Ну, я думаю, што можна адшукаць такой клас. Гэта цікава. Да, у нас в групе вучылася чалавек 5, мабыць, з Лунінца. Ну, так, я ведаю, там ёсць гурты там і са Светлагорска, з Рэчыцы, Рэчыца, Светлагорск і Гомель, ось як бы 3 такіх слупа. Ну так, Т-34 таксама ж з Гомля недзе, не? Да, з Гомля, ну, Годставар. Так. Слухайце, ну так, падобна на праўду. Раста, такі гурт, да. Хардкор яны гралі такое. Грайндкор, не памятаю. Я ўжо отышоў даўно ад этого. Блін, ну цяпер таксама было б цікава паграць. Гурт, у якім вы цяпер граеце, я чамусьці не згадаў, гэта гурт Колесні ці нейкі новы цяпер? Не, ну Колесні это капэля, з якой мы граем традыцыйную смуковую музыку, і дуды выкарыстоўваем, і там і цымбалы, і Сергей Чубрык грае, які таксама з'яўляецца дудовым майстрам, і не толькі вось. Да, мы играем традыцыйную музыку, ездзілі, пісалі Скрыпакоў в экспедыцыі, вучыліся іх іграць. Яшчэ вось самы-самы смыковы край, і больш за ўсё традыцыя прытрымалась, і гэта Століншчына. Вось туды мы ездзілі да 2 скрыпакоў, адзін уже памёр, а вось яшчэ адзін жывы. Вёска Рухча 2 называецца, Столінскі раён. Мы играем, да, традыцыйную смуковую музыку, і танцавальную музыку, ездзілі на фэсты, вось былі на адном з буйном, нават былі хедлайнерамі, дзіўна для нас это было, wszystkie Мазуркі свята у Польшчы. А потым я спяваю ў гурце, ёсць Кудмень, гурт спеўны. Вось недавно у нас быў такі сольны канцэрт за 12 гадоў першы раз. Дунаю, чаму ціха ідзеш, а як мне Дунаю потиху не ісці. І зараз я играю в такім гурце, мы играем такой на что-то прифанкованное, постпанк. Ого. Да, такой фьюжн некий. Новый дом называется. Есть такі Олесь Бохан, ён такі вось рухавік этого все, ён сабраў. Это мы нават не першы склад, ён там шукаў, і неяк у него не атрымлівалася, але вот зараз мы сабраліся. Ужо, не год играем, близко года будзе, і ось зараз играем. Моя спадщина одних кам'яні, диматурі не краски, в темном небе крошатся огни, это светлое северне, как каменные ласки.
Калі вяртацца да музычных інструментаў і ты ўжо пачаў казаць пра экспедыцыі. А што было першым? Праца над музычным інструментам і ці вось гэтае занурэнне ў экспедыцыі і вывучэнне, што гэта такое, гэта інструменты? І оно все вельмі плавно пераходзіла ў другое. Як я апынуўся? Я пазнаёміўся з Романам Ліхашапкам, ці Роман Яраш, якого зараз ведаюць, праз свайго сябра Алексея Ластоўскага. Вось яны жылі проста ў інтэрнаце Акадэміі навук. Вось, і былі маладымі, мы там тусілі, ігралі нешта. Вось. А Роман жыў там пару этажамі ніжэй. І вось мы з ім пазнаёміліся, мне запрасіў з сабой паіграць, мы пачалі з ім іграць. І так утварыўся гурт «Велярыб». Велярыб? Велярыб, ён назваў «Велярыб», мы нешта ігралі недоўга. Потым далучылася мая жонка, тады яшчэ она не была моя жонка, я з ёй якраз пазнаёміўся з Наталяй. Яна таксама. І Роман і Наталя, яны у Наталі, яе настаўніца, выкладчыца была Ірына Мазюк. Вось. І ўжо тады існаваў сет, яны былі ў сеце. І Роман прывёў мяне і ў сет, і ў Кудмень, вось да Ірыны Мазюк. І так вось неяк пачалося. Потым мяне зацікавіла, канешне, дуда. Я таксама памятаю, што вось это нейкі родны гук быў з таго, што засыпаючы, я памятаю ў дзяцінстве вось найгрыш лета на саломкі, так пачыналася і сканчылася праграма па фальклору Песнякевіч такая была. Ёсць, мабыць. І вось это мне запала, і мне захацелася навучыцца граць на дудзе, але мне захацелася таксама навучыцца рабіць яе, паглядзець, што там внутры, вось, што, адкуда гук, так, тому што на той момант для мяне это была магія некая такая. І я пазнаёміўся з Міцерам Сасноўскім, ён мне даў дуду на некаторы час, вось я іграў, потым я нешта сам пачаў рабіць нейкія пішчыкі з чароту, там вось. І потым пазнаёміўся з Алесем Ласём, ён мяне запрасіў, кажа, ідзі да мяне ў навуку, калі ўжо хочаш. Ну, я вось ездзіў, вучыўся на 5 курсе ўнівера і ездзіў да яго на хутар. Ты казаў, табе далі дуду, каб ты паглядзеў, як яна там граецца і ўсё астатняе. Ты таксама разабраў? Як фотоапараты ці не? Не, ну я глядзеў яе, да, глядзеў складнікі, як, што, Зміцер мне патлумачыў, як настраиваць, і, в прынцыпе, у мяне, атрымлівалася адразу іграць. Як бы я нешта было такое, што не было прям. А потым ездзілі да Алеся Лася, але я ўжо, як вучыўся на 5 курсе, неяк мне цяжкавата было ездзіць і з вучобай, і то і сё. Потым я пайшоў вучыцца да Тодора Кашкурэвіча. Это ўжо быў 2005 год. Вось. І ўжо з Тодором, дзякуючы Тодору, што ён мяне ўзяў, мы зрабілі першую дуду. Як бы я там нейкія часткі рабіў, ён мне дапамагаў, ён паказаў, як настройваць дуду, карацей, даў такі штуршок вельмі моцны, і потым, канешне, ўсё ж такі самому прыходзілася дабіраць ведаў, таму што тыя гады яшчэ інтэрнэт, канешне, быў, але не было столькі, як от зараз. Ну так, я думаю, што каб нехта рабіў дуды і выкладваў, як гэта робіцца, тады яшчэ былі такія, толькі это былі еўрапейскія, але яны адрозніваюцца ад нашых. Вось, і там прям я цэлы сайт скачваў, вось, глядзеў, разглядаў тыя малюнкі, якія інструменты выкарыстоўвалі, все это мне цікава было. Ну і паступова інтэрнэт развіваўся, паступова я пачаў ездзіць на фэсты, знаёміцца з іншымі майстрамі, мяняцца досведам. Ну і больш, конечно, я вучыўся. Вось я до сих пор вельмі ўдзячны за таксама такі моцны штуршок. Ёсць такі славацкі майстар Юра Дуфек і таксама вугорска-харвацкі майстар Андро Вейх. Ось яны проста мега людзі, мега майстры, вельмі простыя ў стасунках. Ты іх пытаеш, яны ці адказваюць. Ну, я ось не разумею, ось, што ось нейкія сакрэты, майстэрства. Все сакрэты ў руках, тому што нават калі там хтосьці тебе пакажа, не факт, што ты зможаш паўтарыць так жа ж. Таму што вельмі шмат у музычных інструментах вельмі шмат пераменных.
якія цяжка все адразу як бы улічыць. І таму это можа падавацца такой нейкай магіяй. Як і раней, кавалі там лічыліся нейкімі такімі. Ну, яны водзяцца з нячысцікамі, іх усё атрымліваецца. Да, таму што, здаецца, цвёрды метал, а ён гне, што робіць, і таму, да, і, в прынцыпе, і дудары таксама лічыліся. Карацей, людзі незвычайная прафесія, якія валодалі нейкім майстэрствам звыш таго, што ўмелі там сяляне, як бы лічыліся, да, такімі, як бы магамі, такімі святарамі, можа быць, нейкімі. Я, вось пра дуду вельмі хацеў паразмаўляць, тому што мне проста вельмі шмат пытанняў было, і я шмат чаго не разумеў, чаму так, чаму не так. Спачатку пачнем з экспедыцыі, можа быць. Вы калі ездзілі ў экспедыцыі, там разам з усімі, вы бачылі дудароў, вы бачылі, магчыма, дуду у каго-небудзь захаваную, ці вось сам інструмент даволі стары, нешта такое было? Я адразу скажу, мы ездзілі ў экспедыцыю больш па скрипаках. Мы ездзілі кропкава, калі ведалі, што ўжо ёсць, то есть уже все працавалі, і не было часу просто выязджаць і шукаць, як бы прачэсваць. Так. Мы ведалі, што там жыве скрипак, мы ось кропкава ехалі. Дудары, яны жылі на поўначы, як бы. І мы... Так. Мы не ездзілі ў экспедыцыю, мы зрабілі такую одну паездку. Экспедыцыю рабіў Алесь Лось і Тодар Кашкуревіч у 99-м годзе па вёсках дударскіх. Яны тады ўжо не сустрэлі дудароў, уже тыя дудары не жылі, як бы, хаця яшчэ пры канцы 80-х хутчэй яны яшчэ былі жывыя, але не ігралі ўжо. Але сваякі дудароў, якія памяталі іх, якія памяталі музыку, што яны ігралі, да, яны жылі і расказвалі факты пра дудароў. І потым яны знайшлі дом дудара, внук дудара, ён такі дудар быў Хведар Сцесь, і ягоны внук, ён перавозіў дзедаву хату. А гэты Хведар Сцесь, ён быў столярам, ён рабіў дуды, яго майстэрня была. І ён дуду выкінуў просто пакінуў, і все. І вось і Тодар, і Алесь Лось, яны знайшлі эту дуду, і рэшткі дуды захоўваюцца у Алеся Лося. Усё ж, то бок, дуда была знойдзена. Да. Не, музейных экспанатаў каля 20 штук у розных музеях захоўваецца. Я іх бачу, я ездзіў па музеям, вельмі класныя захавацелі, людзі, ось з імі знаходзіш. Яны рады, яны кажуць, для чаго мы это все тут захоўваем? Што вось такія, як вы прыязджалі, глядзелі і займаліся рэканструкцыяй. І, да, эти рэшткі дуды засталіся. Я паспрабаваў пішчык зрабіць, і ад Хведара Сцеся ёсць запісы. Пару запісаў засталіся, і мне ўдалося гэтую жалейку ажывіць, зрабіць пішчык і настроіць яе ось у такі ж лад, як на аўдыёзапісах Сцеся. Просто так, я пра музей ведаю, там, што ў Лепельскім музеі захавалася гэта, можна паглядзець. Да, яшчэ не сказаў. Мы, здаецца, быў ці 21-го, ці 20-го, я не памятаю, з Яўгенам Барышнікавым мы ездзілі такую невялічкую экспедыцыю, бо Яўген там онлайн пазнаёміўся, Жанна Калідонская такая, яна праўнучка ўжо дудара этого Хведара Сцеся. Да, і яна валодае аграсядзібай там у Бягомельскім раёне, возера, не памятаю, прям каля возера. Яна прям зацікавілася і сказала, хацела куточак зрабіць, вось дзеда там, прадзеда. І мы з ёй паразмаўлялі, это было с прицелом, каб зрабіць нейкую дударскую сходку ці что-то такое. Вось у яе там было месца прыгожае і дударскія мясціны. Вось, а потым она сказала, давайте з'ездзім вось да этого Толі, які вось хату перавёз. Это ейны там сваяк. І мы да яго паехалі, ужо ён такі слабы быў. Это вёска Кушлікі, Полацкі раён. І суседняя вёска, вось суседняя вёскі ён гэты дом перавёз. То бок в доме, які ён жыў, это дом яго дзеда дудара. І мы кажам, а можа пакажаце, дзе эта вёска? Он кажа, там нічого нема, не маглі глядзець, кажа, а есть магіла. Кажа, магіла есть, давайте поедем в магілу. Мы поехали на магілу Хведара Сцеся, і я там, ёсць фотаздымкі, я там пайграў на магіле у яго на дудзе.
эти могілкі цяжка было б знайсці, яны знаходзяцца проста ў поле у ляску, там ад дарогі метраў 500. Як бы самі бы не знайшлі мы. То бок калі так казаць, што можа быць адзіная вядомая на сённяшні дзень такая магіла дудара. Можна сказаць так, калі бы пашукаць, то я думаю, што маглі бы яшчэ знайсці, бо персаналій дудароў ёсць. Ёсць імёны. Ёсць імёны, вось са Сцесем іграў такі Міхаіл, забыў па бацьку, Устінаў, якога, здаецца, апісваў Прывалаў, ён даваў проста інтэрв'ю яму. Атрымліваецца, што і саміх дуд мала знойдзена такіх даволі старых, там якім там 100, 120 гадоў, 150 гадоў, не шмат жа. Ну як не шмат, каля все дуды, якія знойдзены, яны все даваенныя. Так. Это конец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя, дуда Лепельская, это 1869 год. Там яшчэ я чытаў, што недзе ў Літве цяпер ёсць, звезлі некалі дуду таксама з Віцебскай вобласці цяперашняй у іх музеі. Збор яшчэ можа ранейшы. Это збор Тышкевічаў, увесь збор Тышкевічаў, все эти дуды зараз у фондах літоўскага мастацкага музея. Я там быў двойчы, і гэтыя дуды разглядаў. Ёсць такі хлопец з Партугаліі, Гансала Круш, яго завуць. Ён вучыцца ў Акадэміі Сібеліуса ў Хельсінкі, і ён цікавіцца дудамі. Ён цікавіцца дудамі Балтыйскага рэгіёна, куды выходзіць і нашая дуда. І вось мы ездзілі, я ўжо другі раз быў, мы паехалі разам з ім у гэтыя фонды, і мне вельмі цікава было, як ён здымаў памеры. Я яму дапамагаў, мы здымалі памеры, фіксавалі тыя жалейкі, і потым ён робіць 3D-мадэлі. Друкуе іх. Вось, і пытаецца, і, потом созванивались, консультавались, як пішчыкі рабіць, вось то есть, тому што трэба ведаць, што мы шукаем, тому што калі ты не ведаеш, што шукаеш, ты нічога не знойдзеш. Як бы, калі там чалавек ніколі верталёт не бачыў, ён не зможа зразумець, што гэта такое. Вось, і мне была цікава яго методыка, як ён здымаў памеры, і внутреннія, і знешнія, фіксаваў гэта, записываў, зводзіў ўсё это ў табліцу. І все вот эти там, мы цікавіліся пераборамі, жалейкамі. І все жалейкі, якія там былі, мелі плюс-мінус адны памеры. То бок, это быў некі узор адзін, па якому рабіліся жалейкі. Як бы не то, што па якому, это была жалейка в одной тональнасці. Там 6 штук іх было, і гледзячы па памерам, яны все былі в одной тональнасці. Як бы, то бок, там фізіку не падманеш. Да, некі быў стандарт, хаця бачна, што інструменты зроблены рознымі майстрамі. Хутчэй за ўсё майстры паміж сабою маглі стасавацца, і ці гэтыя жалейкі былі проста з аднаго рэгіёна, дзе як бы была тая лакальная музычная традыцыя, таму што музычныя інструменты, яны все другасныя. Першасны — это голас. І чалавек, які жыве ў гэтым лакальным музычным такой прасторы, у яго проста няма іншага разумення. Ён зробіць інструмент такі вось пад голас, як там спявалі. То бок, это мы зараз як бы ўжо слухаем это весь музычнае это смецце, да, са ўсяго, са ўсіх калонак, павсюль, это весь гук, а тады ж стока гука не было. Дык, а ёсць нейкая інфармацыя, напрыклад, хто былі дудары? Вось гэта нейкія асаблівыя людзі, там я не ведаю. Хацелася так думаць, як бы думаю, што ўжо ў кантэксце вось там 30-х, 40-х гадоў, натуральна, што гэта ўжо той жа Міхаіл Устінаў, ён быў, здаецца, стораж недзе. Ён купіў дуду. Там ёсць нават сума, за якую ён купіў. Хведр Сцесь быў столярам, і таму у яго была магчымасць зрабіць дуду. Міфалогія, яна патрэбная, яна цікава, да, яна як бы прыдае дудзе такой шарм, да, і вельмі класна эту міфалогію распрацавалі той жа Тодар Кашкурэвіч і Алесь Лось, вельмі прыгожа. Але для мяне, канешне,
павінна быць это ў балансе і міфалогія і музычны інструмент, таму што ўсё ж такі дуда это музычны інструмент як бы па сваёй суці, і ён павінны адпавядаць этаму. І таму мы, канешне, трошкі уже новая генерацыя дудароў, майстроў пачалі глядзець у бок дуды як музычнага інструмента і выкарыстоўваць дуду у музыцы, у розных. Я прапісваў дуду для розных праектаў, розных стыляў і для метала, і недавно выйшаў такі трэк гурт Няміга ёсць такі. Так, я ведаю, чуў такога. Іх два ёсць беларускамоўны, так. А ёсць ты, якія хлопец з дзяўчынай. Яны зараз у Маскве, дзе яны такую танцевальную, там «Маяк», песня такая молодая, что-то такое. Ага. Яны зрабілі песню на беларускай мове і з дудой. Я записываў эту дуду гадоў 5 назад, і вось толькі трэк выйшаў. Таксама прапісвалі дуду. Мы пісалі «Кудмень» і заспявалі песню «Дунаю». Вось калі «Кудмень» прыйшоў, мы якраз эту песню развучвалі. Арына Вячорка такая была, яна якраз прынесла ноты і словы, і для «Легенды Великого княства», для плыткі развучвалі. І мы эту песню заспявалі, гукарэжысёр, он кажа, а давайте зробім, у яго нейкі металічны свой праект, кажа, а давайте зробім вось такой, як бы, спліт разам. І вось таксама зрабілі. І дуда там выкарыстоўваецца, і спевы, і дуда. Угу. Я яшчэ чытаў, што дуда выкарыстоўвалася там, ну, на вяселлях, нават на народзінах. Не, да, конечно, дуда была ўпісана ў календарны цыкл цалкам, і каляды, і купаля, і народзіны, і пахавання, і, дарэчы, і зараз людзі, якія робяць там тое же вяселле, да, у такім народным традыцыйным стылі, да, ну, блізка да таго. Таксама завуць і музыкаў, і дудароў, і ось, як бы, да, дуда ўдзельнічае там таксама. І на пахаванні прыходзілася мне іграць. Сур'ёзна? Да. То бок нехта папрасіў... О, да. Ох, нечакана, дарэчы, гэта незвычайна. Як раней рабілі фотаздымкі на пахаваннях, так ось і чуць, што нехта граў. Не, мы гралі на пахаванні, збіраліся, быў такі Зміцер Сідаровіч, можа, ведаеш, гурт такі Камелот быў калісьці. Такі стары, 90-х гадоў, старымі сінтэзатарамі, з дудой. Ён бард, паэт і кандыдат тэхнічных навук нейкі, там быў інжынер круты. Я таксама для яго дуду рабіў, ось, калі ён памёр, досыць у маладым узросце, ну, як бы 40 плюс яму было. Мы ігралі, збіраліся дударамі на пахаванне яго ігралі, і Владзімір Пузыня такі адзін з тых, хто пачаў рэканструкцыю традыцыі, таксама, калі ён памёр, мы збіраліся, чалавек 15 ігралі. Гэта бок, у Беларусі ёсць 15 дудароў? Болей ёсць. Болей дудароў, актыўных, конечно, не так шмат. Я толькі зрабіў дудаў, так, колькі? 318, 300. Ну, там не ўсе я в інстаграме выкладаю. Не запісана гэтая лічба, шалёная просто. Дуды заказваюць па ўсім свеце, конечно, збольшага это беларусы, збольшага зараз это беларусы, якія з'ехалі за мяжу. І у іх там якраз такі прасыпаецца эта ідэнтычнасць, і шмат хто, як бы, што тут, ну, хто чым пачынае займацца. Ну, конечно, дуда это адзін з тых, як бы, паказчыкаў ідэнтычнасці, якая, мне здаецца, найбольш, як бы, адпавядае. І тым больш, што вось на пачатку, на канец 19-20 стагоддзя вобраз дудара быў вядомы у сялянах вобраз дудара, такая вось постаць, і выкарыстоўвалі гэты вобраз пісьменнікі. Яны называлі сябе дударамі. Ну, дудар як той, хто нешта прамаўляе, да? Праз музыку ці праз слова, вось такое, это вось як баян, мабыць, в Расіі, да? І нават саветы выкарыстоўвалі дудара у сваёй прапагандзе. Быў, здаецца, часопіс быў такі, ці это плакат, ці часопіс, магу блытацца, «Чырвоны дудар».
То бок такі моцны знаёмы вобраз, праз які можна нешта прамаўляць свае нейкія ідэі. Прычым звязаны з Беларусю. Да, конечно. Мгм. Вельмі шмат беларусаў пачалі замаўляць і з Амерыкі, з Канады. А другія, хто замаўляюць, гэта, конечно, літоўцы. Сучасныя літоўцы, таму што традыцыя у нас адна. Так, лічыцца вось такая агульная традыцыя. Агульная так? традыцыя, да, гэта такое вось ядро традыцыі. Евген Барышнікаў, дзякуй яму вялікае, зрабіў вялікую справу. Ён зрабіў такія мапы з фільтрамі, дзе паказаны розныя ўзгадкі дуды. Там дудар, ўзгадка дуды, нешта яшчэ. І вось калі эту мапу, эці мапы адну на адну фільтры накласці, то бачна, дзе ядро традыцыі. Гэта Віцебская вобласць, это Гарадоцкі, Расонскі раён. І ўжо як бы адтуль хвалямі разыходзяцца. І у Літве, дарэчы, зараз раней не ведаю, але зараз няма сваіх майстроў, хто робіць дудам. Да, няма. І, дарэчы, у іх і песні ёсць такія пра гудаў, гудамі яны называюць. Зараз это беларусы, раней это былі жыхары за Нёманам, да, здаецца, гуды. І там ёсць песня пра гуда, які прыйдзе і настроіць дуду. В прынцыпе, мы тым самым зараз і займаемся. Клас, я гэта не ведаў, вельмі цікава. А мне вось стала цікава, атрымліваецца, дудар, ён жа не сам спявае. Спявае. То бок... Спявае, конечно. Я гэта... Іграе, спявае. Ага. То бок не было такога, што да дудара яшчэ абавязкова быў нехта спевак ці спявачка, якія ішлі разам. Не. Дудар аўтаномная адзінка. Дуда это якраз такі аўтаномны інструмент, і ёсць запісы таго ж Святаслаў Слаўчык, здаецца, Святаслаў Слаўчык, магу блытаць, якога запісаў Гіпіус. Дарэчы, дзед 91 год ездзіў у Піцер, хадзіў па вуліцам і граў на дудзе і зарабляў грошы. Хутчэй за ўсё, праз ягоную вёску проста ехаў цягнік. Праз гарадок едзе же. Так. Якраз цягнік ехаў у бок Піцера, і вось это Гіпіус, ён проста ішоў па вуліцах Піцера і бачыў дудара, які грае на дудзе, і запісаў яго. І ён апынуўся з Беларусі. Ну. А наколькі складана было зрабіць першую дуду? Сваю, без ужо Тодора Кашкурэвіча? Без Тодора Кашкурэвіча, цяжка было рабіць. Конечно, цяжка было, прям рукі трэсліся. Але на той момант нас было 3 маладых майстроў. Гэта я, Юрась Панкевіч, гурт Тэстаментам Тэра, потым Пава ён стаў, і Алесь Сурба. І мы актыўна стасавались паміж сабой, нават потым здымалі майстэрню адну на 3. І вось такім чынам мы вучыліся, і я вучыўся ад хлопцаў, вучыўся вось, таму што я ўвесь час сумняюся, і вось так, не так, і хлопцы мне дапамагалі вось. То есть я зраблю, паказваю, нармальна, ненармальна, да нармальна ўсё. І карацей, мы вучыліся друг ад друга тады. Вельмі такая, это быў 2006 год, 2007, вось, і было вельмі класна, мне падабалася, што вось мы былі як бы і прэнія, конечно, не без іх, але зараз это узгадваюцца такія гады цікавыя. І в 7-м годзе, мы, здаецца, вось я, Юрась Панкевіч, Тодар Кашкурэвіч і Зміцер Сасноўскі. Ідэю падаў Юрась Панкевіч, і мы зрабілі дударскі клуб. Спачатку это былі катакомбы, там каля Дружнай. Ось. А да таго Юрась уже пачаў граць на вуліцы, збіраць. Спачатку это было танцы ля Святого Дрэва, ён называў, это было на каля Зыбіцкай, вось як спусціцца да Свіслачы, вось там яшчэ у той час былі глухія мясціны, як бы, але міліцыя ганяла. Он сказаў, надо знайсці новае месца. Мы разам пайшлі шукаць новае месца. Спачатку схадзілі у музей камянёў, але там уже стаялі, там вельмі шмат было занятых месцаў, дзе распівалі спиртное і смажылі шашлыкі, нешта нам там не спадабалася, актыўнае месца, хаця я там жыў побач. І мы знайшлі месца на ўсходзе, это называўся корчмы, назвалі чаму? Таму што там лежала старая спілаваная
яблыня. Мгм. Ось. Ну, корч назвалі, корч. Ось. І там была палянка ўжо, я не ведаю, мне здаецца, там таксама збіраліся людзі, можа быць, нейкія музыканты ці што. Ну, было зручнае месца недалёка ад метро, прахадзіла добрая дарожка, вось якраз дарожка да дома міласэрнасці і далей да педагагічнага корпуса. Ось. Дык, а вы збіраліся таксама, каб зарабіць грошы, як той дзядуля з Піцера? Ці гэта быў проста гралі і вучыліся граць? Былі энтузіасты, просто пайграць для людзей. Хтосьці, ну, я туды гады 3 адхадзіў як на працу, здаецца, это было па серадах, што потым мянялась, да. Як на працу вось хадзіў штосераду і граў, і это дало мне вялікі такі вопыт ігры для людзей, для танцораў. Кожны мог там зайграць, не было такога, што вось ты не іграй, ты там это. Кожны мог зайграць нешта там. І было такое, што тады збіралася чалавек 500 нават. Там розныя субкультуры былі. Ад готаў да панкаў, там все сидзелі, ніхто нікому не замінаў, нейкіх такіх моцных канфліктных сітуацый не было. Было там і фаер-шоу. Міліцыя прыхадзіла, глядзела, здаецца, все прыстойна, пахадзілі, так уходзілі, все нормально было. Но потым там пачалі забудоўваць, і корч змясціўся ў лес. Але ўжо у меня тады і дзеці з'явіліся, я ўжо так перастаў хадзіць. Але вось гады 3 я туды адхадзіў прям так, і шмат хто з дудароў там хадзіў і граў, да. То бок, і ты яшчэ сказаў, што вы гралі, там яшчэ і людзі танчылі пад гэта ўсё. Да, танчылі, конечно. Танчылі, там нараджаліся, мабыць, і гурты розныя, в розных камбінацыях, кожны друг з другом граў. Да, розныя маладзёвыя субкультуры там сутыкаліся, і гэта і фальклорны рух, і той жа рэканструктарскі рух, і пры рэканструктарскім рухе заўсёды, конечно, ёсць і музыкі, і фаершчыкі, якія, ну, трэба зарабляць грошы, конечно, там ездзілі на... Я і для турыстаў іграў на розных аніміраваных вот этих экскурсіях. Быў час, я тады быў маладзей, конечно, падаецца, што было... Не, было файна, супер было. Але гэта было ў цёплы час, да? І таму вось саспела эта ідэя, якую падаў Юрась Панкевіч, зрабіць у час, калі халодна, дударскі клуб. Там уже ідэя была трошкі іншая, але ўсё адно, як бы, што даць магчымасць маладым дударам таксама выступіць. Як бы, вось, даць ім, каб яны маглі абстраляцца, як бы, так бы мовіць. Вось. Ну, і эта ідэя праіснавала, я думаю, гадоў 7. І куратарамі дударскага клубу ў пэўныя часы былі розныя людзі. Вось, пачынаючы там Юрась Панкевіч, потым, здаецца, Яўген Барышнікаў пачаў кіраваць, потым такі Антось Бельскі, потым Дар'я Несцярэнка. Карацей, ну, да пэўнага моманту існаваў этот дударскі клуб. Ты сказаў, што была кіраўніком клуба Дар'я. А ці шмат дударак? Як правильно, ці ёсць наогул дзяўчыны, жанчыны? Ёсць, конечно, ёсць. І гэта ў традыцыі гэта было хутчэй выключэнне, чым правіла. Ввогуле, у традыцыйнай музыкі жанчыны лічылася, што не павінны граць, што это не жаночая справа, але выключэнні заўсёды былі. І я думаю, што калі жанчына жадала іграць, і это жаданне было вялікае, спачатку трэба было пераадолець грамадскае вот это негатыўнае стаўленне, але калі яно як бы пераадольвалася, все, далей не было нават мужчынам трэба было пераадолець это. Ось, не тое, што як бы, да, таму што лічылася, што з дудара і скрипака не будзе гаспадара. Так. Потым да 15 гадоў все дзеці, гледзячы на пол, вучыліся ў ігравой форме іграць на музычных інструментах, таму што ў музеі паўно дзіцячых музычных інструментаў, нават скрипачкі дзіцячыя, якія это не паўнавартасны інструмент, а просто дошачка з ніткамі там. І вось яны імітавалі, ці дудкі розныя.
Мне дзед рабіў дудкі з вярбы, я з ім пару раз пасвіў кароў. Так, так. Карацей, все до 15 гадоў, это добра апісана у Часлава Пяткевіч «Рэчскае палесе», моя любимая кніжка. Вось. А потым пасля 15 гадоў ты ўжо лічыўся, што некі ўжо не то, як бы, што з табой нешта не то. Трэба працаваць, а ты тут некім займаешься. І вось такі быў скрипак, да якога вельмі паказальна. Я яго распытываў, як он вучыўся граць. Будзько, Владзіслаў Будзько з Баронаў, але ён жыў у Смаргоне, яму было 95 гадоў, калі яго распытываў. Цікавы дзед такі, прям філосаф, яны все філосафы, і ён кажа, я вот кожны ранак іграю на скрипке малітву, бо я ўжо адной нагой на тым беразе. Якія такі прыгожыя, кажа, думаю. Ён чытаў без акуляраў, прям і рабіў скрипкі сам. І карацей яго распытваў, як вы вучыліся граць? Ён кажа, ну як, вось прыйшлі валачобнікі, а вы гэта там каля дошкі не хадзілі, на Вялікдзень хадзілі. І кажа, і скрипка прыйшла. Ён не сказаў скрипак, скрипка прыйшла. Кажа, я за этой скрипкай хадзіў як прывязаны. Хадзіў, кажа, ну што рабіць? Такая ідэя засела ў галаве, што трэба скрипка яму. А дзе ўзяць? Ну, зрабіў сам. З чаго? З дошак змог, зрабіў. Кажа, струны, ну я ўжо не ўдаваўся ў гэтыя все тэхнічныя пытанні. Кажа, нацягнуў струны, а настроіць невядома як. Кажа, узгадаў, што ягонага сябра дзед быў скрипак, ну стары ўжо, ён прыйшоў да яго. А той дзед кажа, ну што ты за пазухай прынёс? Он дастае, кажа, о, скрипка, настроіў яму, сыграў нейкую польку і вясельную песню. І той кажа, о, я ледзь не ўпаў, кажа, моя скрипка іграе. Ён запомніў гэта і іграў. І пачаў вучыцца іграць. І я думаю, што это да ўсіх вось. Толькі, можа быць, спадчынным музыкам, дударам было лягчэй, да. І думаю, ну што ж, не буду ў хаце трэніравацца. Хадзіў у поле, іграў, і скрипку закапаў пад камень. Заварочваў, закапаў пад камень. І вось, калі ўжо навучыўся граць, думаю, ну што, надо ж паказаць, што я ўмею граць, але ж таксама ж не прыйдзеш там, от, паглядзіце, я іграю. Он кажа, ну што рабіць? Падпільнаваў бацьку, які ідзе з поля, сеў на камень да яго спіной, ну і грае, быццам бы яго не бачыць. А сам, кажа, думаю, ці пахваліць, ці ў плечы дасць. Ну, бацька падышоўшы, сказаў, о, ну ты як сапраўдны скрипак, і праз пару тыдняў яму набылі скрипку. Супер гісторыя. Ну. А потым ён захвоціў свайго сябра, у якога дзед быў скрипак. Я кажу, а як вы мелодыі развучылі? Кажа, ну як, мы шлі на вяселле, але ж хто нас на вяселле пусціць? Стаялі каля вокнаў, адзін пільнаваў у адно вакно, другі ў другое, запаміналі мелодыі, потым шлі у сарай, па дарогі шлі, напівалі мелодыі і адзін аднаго папраўлялі, і потым всю ноч ігралі, запаміналі мелодыі ў сараі. А потым мы самі, атрымліваецца, зараблялі гэтым тым, што гралі на розных вяселлях, святах. Ну, ён такі цікавы, ён кажа, я з другім скрипакамі асабліва не граў, от мы там з гармонікамі, он там пра Польшу расказвае, яшчэ падчас Польшы як жыў. Ну, яны жылі ў гэтай традыцыі, яны все это чулі, напрыклад, вось той же Адам Шелест, скрипак, які расказваў, як кажа, прыйшоў бацька ягоны, в 46-м годзе памёр ад ран, а ён застаўся з мачыхай, кажа, так яму сумна стала, што ён взяў скрипку, пачаў граць. Я кажу, а як вы вучыліся граць? Ну, як, сам ад сабе. Я думаю, нічого не то. Кажу, а бацька граў на скрипцы? Ну, да, бацька граў. Ну, і то бок ён увесь час чуў, гэта вядома, што... Ён увесь час чуў, а потым ён зламаў моцна ногу, і на лёгкі труд яго адправілі, і ён пачаў граць на вяселлях за грошы. То есть такім чынам зарабляць. То бок все гэта можна хутчэй за ўсё перавесці і на дуду. Як бы вось. Як яны вучыліся граць і... Ну, карацей, да. Скрипка, яна, канешне, у плане універсальнасці і больш такая гнуткая. Дуда, канешне, інструмент больш абмежаваны. І нават у тых же этнографах 19 стагоддзя яны зазначаюць, што калі на кірмаш прыхадзіў скрипак, то дудару ўжо не было чаго рабіць там. Ну, я не думаю, што гэта як бы на 100% Праўда, яны маглі дуэтам іграць цудоўна, як бы, што мы зараз, в прынцыпе, і робім. І ёсць адзіны відэазапіс дудароў
Федора Стеся і Михайла Устінова, дзе яны цудоўна строяць. Яны настроілись, і ўжо вось у інтэрв'ю вось пра яго якраз там Устінов казаў, што мне незручна з этим дударом граць, кажа, вось трэба дуду перастройваць пад яго трошкі. Карацей, так было. Я якраз пытаў пра дуду пра першую, а я тады спытаю, за колькі тады зрабіў першую дуду, і колькі цяпер сыходзіць часу на дуду? Тады я рабіў, натуральна, калі я хадзіў да Тодара і рабілі першую дуду, то часу это вымагае болей, потому что некаторыя часткі рабіў я, некаторыя я зараз вельмі разумею Тодара, што яму было прасцей самому зрабіць, чым я бы там хадзіў яшчэ цэлы год і нешта мучыўся. Недзе за паўгады зрабілі дуду. 70% зрабіў, конечно, Тодар. Вось, я там рабіў рагаўні, шыў мешок і штосьці яшчэ там шліфаваў. Вось, зараз на дуду, вось калі взяць 8-гадзінны дзень працоўны, то гледзячы зноў, якая дуда, з інкрустацыяй ці не, то максімальна хутка можна, напэўна, за 1,5 тыдні зрабіць. За 1,5-2 тыдні. Но ўсё роўна гэта вымагае шмат часу. Конечно. І гэта калі казаць пра умоўна ўжо прафесіянала, то бок калі там амаль 400 дудаў зрабілі, гэта насамрэч не так усё проста. Недавно выйшла кніжка, мой літоўскі сябра Гвідас Кавера выдаў кніжку літоўскую пра дуды. Там цікавыя артыкулы, і я туды артыкул таксама напісаў, пра што я хацеў сказаць. А мне самому было цікава, я напісаў артыкул пра тэхналогію вырабаў дудаў у старыя часы і зараз. І мне здавалася, што, зараз мы робім, і у нас іншая тэхналогія, але прааналізаваўшы, аказалось, тэхналогія не памянялась ні разу. Памяняліся проста інструменты. Зараз як бы электрычныя інструменты, але ручная праца, я бы сказаў, што яна і зараз вельмі шмат выкарыстоўваецца ў рагаўні, робяцца ўручную. То бок тэхналогія не памянялась і не нашмат хутчэй рабіць інструмент зараз, чым тады. Да, зручней, некія больш якасна можна зрабіць. З'явіліся вось новыя інструменты, новыя там всякія фрезеры можна выкарыстоўваць. А тэхналогія зменіцца толькі тады, калі інструменты будуць рабіцца ці на ЧПУ станках фрезерных, ці друкавацца на 3D-принтарах. Некаторыя майстры это робяць. Друкуюць. Але на 3D-принтарах друкуюць жа пластыкам умоўна. Да. І то бок яна гучыць не горш, чым драўляная? Да, можна дабіцца такога, што яна будзе гучаць добра. Напрыклад, ёсць такі Всеволод Садовы, спадзяюся, правильно называю імя, які з Украіны, ён займаецца традыцыяй якраз так гуцульскай. Ось, там у іх ёсць гуцульская дуда. Ось не так давно памёр астатні традыцыйны дудар. Ён хацеў зрабіць дуды, ён сам музыка, але яго не было майстэрні, але быў 3D-принтер. І вось ён зрабіў тэхналогію і друкуе з пэтч, здаецца, пластык. І я з ім перапісваўся, я прям загарэўся таксама зрабіць мадэль. І я зрабіў мадэль. Я не володаў 3D мадэляваннем, таму я замовіў мадэль пішчыка. То бок, ось такая штучка, это пішчык, да, это які ён генеруе гук.
Ага. І вось, чтобы гэты пішчык зрабіць, да, мне трэба, я палічыў недзе 12-13 аперацый зрабіць, ось маленькая штука, яна вымагае шмат энергіі, і это адна з складаных як бы частак дуды і досыць тэхналагічная. Ось. А калі яе друкаваць, тоже можна друкаваць, ну прям надрукаваць з правільным кутом і все такое. І у меня была такая ідэя просто зрабіць такую мадэль для розных тональнасцяў дуды і просто выкласці у вольны доступ, каб кожны мог сабе раздрукаваць і паспрабаваць зрабіць пішчык для дуды. Я замовіў гэтую мадэль, хлопец мне раздрукаваў, дапамог адзін, і я паспрабаваў зрабіць пішчык, ён атрымаўся, і пакуль на гэтым я все. я зразумеў, што это працоўная мадэль. Потым у Літве я быў на фэсце, і вось прыязджаў гэта все Юра Дуфік, пра якога згадаў, з якім я кансультуюся, які вельмі класны. Ён кажа, ну 3D-друк, кажа, можа быць, але гэта больш для прататыпаў. Ён падходзіць, чым для інструментаў. Но ёсць проста некалькі відаў друка. Это вось FDM, здаецца, які вось наплаўленнем, а ёсць друк розін, як это сказаць, смалой, ультрафіолет. І вось там нема слаёў, там вельмі вялікая дэталізацыя, але гэты друк, ён... Пакуль дарагі? Не сказаў бы, што дарагі, але тэхналагічна ён цяжэйшы. Ага, і ва ўмовах это надо прамываць, потым кожную там дэтальку сушыць у ультрафіолетавай камеры. Карацей, але еўрапейцы робяць. Друкуюць, і вось у меня зараз ідэя засвоіць 3D-мадэляванне, я ўжо нават ліцэнзію набыў, такая 3D-Sharp праграма, самая простая для ввода 3D-мадэлявання, там абучалак вельмі класна, і дружелюбны інтэрфейс, вельмі. Не то, што там кады всякие, і Fusion 360. Ось, і праз пару месяцаў у меня ёсць думка набыць 3D-принтер. Заняцца мадэляваннем таксама. То бок, магчыма, будзе потым хутчэй ісці ад 400 до 1000 дуды? Я не сказаў бы, што это было бы хутчэй, але прасцей было бы рабіць прататыпы і паляпшаць. Всё ж такі дуды, дуда — это майстравы інструмент, да? Так. І до сих пор скрипки робяцца вручную, і до сих пор вот этой скрипки в італьянскай традыцыі яны выкарыстоўваюць толькі натуральныя матэрыялы, толькі натуральныя лакі, не дапускаюцца кіслотныя розныя лакі. Бок, і скрипка павінна выспець год, таму што з лакам альбо без лака, нават скрипка з новым лакам ці без лака, просто дрэва, скрипка гучыць лепей. Што лак сковывае яе. Таму, магчыма, некія новыя тэхналогіі я буду выкарыстоўваць, але я буду выкарыстоўваць іх як прататып проста пакуль. Ну, я не магу сказаць. Але можа быць пішчыкі, можа быць, калі будзе якасна это все. Але Всеволод это садовы, ён шліфуе это пластик, таму што ёсць это наплаўленне, слаі, яны бачныя, іх трэба сашліфаваць, асабліва ва внутреннім канале, таму што это мікра слаі, і там застаецца вільгаць, і што ўплывае на строй. Дык, а распавядзі наогул, з чаго складаецца дуда? Што гэта за такі інструмент? Дуда інструмент это агульна еўрапейскі ці еўразійскі, і ў Паўночнай Афрыкі ён існуе. А вось гэта тып дуды з адным бурдонам. Это такая копія... Стоп, адразу з гэтымі бурдонамі. Ага. Я таксама чытаў пра бурдоны, я разумею, што гэта аднагукавая, гэта гук. Да, гук. А што за слово такое бурдоны? Гэта што за мова? Бурдон это французская. Всё. Бурдон. Я не памятаю, як перакладаецца. Ну, карацей... Просто выкарыстоўваецца і для дудаў. Да. Ну, і есть яшчэ бурдонная музыка выкарыстоўваецца. Бурдон это калі вось адзін гук пастаянна гучыць, ён не мяняецца. Эта частка называлась па-беларуску гук, бо ён выдае гук вось. Адзін гук, да.
Ён складаецца з двух частак і можна настройваць ноту недзе да полутона, таму што вось такі слайд. То есть можна зрабіць бурдон карацей ці зрабіць даўжэй, тым самым панізіўшы ноту. Ага. Гэта рог, рагавень, ён заўсёды рабіўся з дрэва, хаця дзіўна, да, здавалася. У іншых традыцыях робяць з рогу. Я хацеў так спытаць, чаму не з рогу? Не ведаю, все дуды, якія ў нас захаваліся, все маюць драўляныя рагаўні. Такая традыцыя. Вось. Не ішлі лёгкім шляхам. Тут вось інкрустацыя, это цына, олава, папросту. Ага. Яно таксама несла некалькі нагрузак. Першая нагрузка, это, канешне, абараняе дрэва ад пашкоджання, перасыха, таму што дуда знаходзіцца ўвесь час у розных вільготных рэжымах. Да? Калі ты іграеш, вільгаць з дыхання скапліваецца ў мешке, таксама праходзіць праз трубкі, і як бы дуда, ну, дрэва, яно натуральны матэрыял, яно пашыраецца ці звужаецца. І цына не дае як бы растрэсквацца дрэву. Да? Вось на все тарцы яны як бы абаронены. Ага, так. Ось, з другога яна і несе такі, можа быць, і сакральны, некі арнаментальны, то бок фізічная, да, абарона і абарона арнаментам. Можна так сказаць. Потым вось гэты пішчык. Да, это пішчык. Самае галоўнае, адно з самых галоўных. Да, гэта генератар гука. Раней ён рабіўся з чарота. Чарот, той, які расце на возеры ці ў балоце, ён рабіўся з чарота. Просто, ну, там таксама цэлая тэхналогія, трэба было чарот рэзаць лепей за ўсё у спецыфічны перыяд. Гэта недзе канец лютага, пачатак сакавіка. І, здаецца, лепей за ўсё вось той, які на пясочку на возеры, ён тады меў свою структуру гладзенькую такую, і той, які ў вадзе. Ці ў марожаны, ці што там, ну, есть пэўныя моманты, што менш вільгаць будзе ўплываць. Што калі вільгаць уплывае, дуда расстраиваецца. Зараз гэты пішчык ужо робіцца ўжо тэксталіт і карбон. Але карбон, ён аднанапраўлены, то бок вось такія, калі тут прыглядзецца, тут ёсць такія валокны. Так. І ў чарота таксама ёсць валокны, такія аднанакірованы. Ён таксама шчэпіцца, і это карбон шчэпіцца. І з дапамогай вось этого карбону можна дасягнуць спалучэння карбона і тэксталіта, можна дасягнуць больш-менш натуральнага тэмбра, які быў, і падоўжыць жыццё дуды і пішчыка і строю. Хаця вось старыя пішчыкі, якія на старых дудах у музеях, іх можна рэанімаваць таксама. Блін, калі б хто дазволіў так рабіць? Не, рабіў. Так? У Рэме я рабіў новыя пішчыкі і пытаўся дастаць там яшчэ. Іх можна было рэанімаваць, да. А зараз прасцей, да. Зараз карбон і тэксталіт дазваляюць даўжэй іграць, настроіць дуду і не баяцца, што яна расстроіцца ў нейкі непадыходзячы момант. А я хацеў спытаць, гэта пішчык, гэта самая складаная частка дуды ці не? Я бы сказаў, да, адна з самых складаных частак, таму што, ну, дрэва, да, можа зрабіць столяр высокай кваліфікацыі, вось, і як бы, а ўжо гук гэта не ўсім дано, мабыць. Таксама гэта все развіваецца, калі уперціся і пачаць рабіць, то з практыкай это все прыходзіць, развіваецца і слых, развіваецца і маторыка, і развіваецца і адчувальнасць, таму што калі я весь час раблю дуды, весь час раблю пішчыкі, то это досыць проста. Я ўжо у гэтай плыні і адчуваю, як рабіць. Калі я там пару месяцаў не параблю, то мне прыходзіцца узгадваць, як бы аднаўляць адчуванні, веды свае нейкія такія. Да, можна сказаць, што пішчык самы тэхналагічны выраб тут, і потым яшчэ трэба яго састроіць. Кожную ноту трэба састроіць. То бок тут ёсць пэўны памер канала. А гэтая частка, гэта жалейка? Жалейка, ці другая назва, это перабор. Перабор.
Перабіраць По-польску пальцамі. шеберка. По-польску так Ага. само. Да, перебирают, потому что перебирают пальцы. Угу. А адтуліна называюцца галаснікі, бо кожны дае голас. Все так. Перабор, жалейка, таксама рог, рагавень, ражок па-рознаму называюць. А гэтыя часткі мы называем перахаднікі, як яны называліся раней. Няма Дома, дадзеных. можа Ага. быць, і так і называліся. Гэта частка называецца, у яе ёсць некалькі назваў. Я її називаю часто соска. Зміцеру Сосновському не подобається, це я ведаю. Вибачаю, Зміцер. Його називає це сапель. Сапель. Але больш за ўсё мне падабаецца трэцяя назва. Карацей, весь час гэта звязана з вільгаццю, со слюной. Так. Саме от соска, сапель. І трэцяя назва, здаецца, гэта было інтэрв'ю з дударом са Смаленшчыны. Ну, Смаленшчына это працяг вось дударская традыцыя, якая была на нашых землях. Я называю посмак. Посмак. Так само блізка, так. Блізка. Да, гэты посмак, ён мае такі клапан, які не дае паветру выхадзіць з мешка назад. То бок раней этнографамі апісана, што калі не было этого клапана, клапан быў просты кавалак скуры, які просто вось на цвічок. Як мембрана, карацей, такая. Ён не даваў выхадзіць паветру, і ў гэты час дудар мог спяваць. Калі не было, яны называлі залог гэты, залог. Калі не было, то дудар просто браў, надзьмуваў дуду моцна, і вось так от заламываў эту посмак, каб вось это перахаднік упіраўся ў мешок і, ну, як бы закрываў мешок. І тады ён таксама мог спяваць. Вот, гэта называецца, ну, мех, натуральна, ён рабіўся са скуры. Лепш за ўсё, канешне, з казы, з сабакі рабілі. Таму што і ў казы і сабакі ў іх няма потавых залозаў, і скура як бы добра. Таксама ёсць сэнс, так? Канешне, заўсёды ёсць два сэнсы. Это такі сакральны, да, каза — это ахвярная жывёліна, нават у ведычных пісаннях это сакральная жывёліна, это она ахвярная, таму што она амаль адзіная з жывёлінаў, хто не баіцца смерці. У яе няма выбраса адреналіна ў кроў, калі я там забіваюсь, напрыклад. Таму вось нават кажа, калі ты ўжо еш мяса казы, бо яна як бы, ну, няма ніякіх наступстваў. Вось, і рабілі. Я яшчэ чытаў, што мехі рабілі са скуры барсука. Чамусьці такое прачытаў? Ну, да, это адзіная дуда, якая мехам наружу, і вось зрабілі з барсука. Просто был, мабыць, попаўся. Не то, што, надо мне дуда з барсука, пойду на паляванне. Мабыць, карацей, у нас, як лясная краіна, да, калі вось параўнаць з традыцыяй, напрыклад, балканскай, дзе шмат статкаў, шмат козаў, у іх такія напалову, у іх моцная дударская там традыцыя, і хутчэй за ўсё наша дуда, гэта вось яна прыйшла з Балканаў, але ўжо як бы перасэнсаваная тут. Это, хутчэй за ўсё, яна прыйшла не самих Балканаў, а это Бескіды. Это там, дзе Бескідскія горы, это дзе Славаччына, Польша і Чэхія. Вось я быў у тых мясцінах. Это адзін з самых дударскіх краёў, просто дудар. І традыцыя вельмі падобная, і строй такі ж, вось. І хутчэй за ўсё тут ўсё прыйшло да нас ужо. Але ў нас яно перасэнсавана, таму што умовы былі іншыя. Там, канешне, больш пастбішчаў, там яны эту скуру сапсавалася, выкінулі, як бы зрабілі новую, там няма праблемаў. У нас же все старыя дуды, яны вот такого чорна-карычневага колера, кроеныя, таму што тыя былі цалкам снятая скура, і в ножки, в голову, в шыю вставлены вось это все. Такі жах. Да. Ну, не жах, просто такая традыцыя. А у нас як бы не было такіх статкаў, і эту скуру прям яе не так і шмат было, яе краілі, эканомілі, і все старыя дуды, яны все в латках. Чаму яны чырвона-карычневага колера? Таму што яны пакрыты дзёгцем. Дзёгаць не даваў гніць скуры, это такі антысептык. Вось, і ён фарбаваў эту скуру,
Плюс яе там латкі былі, плюс яе прапітывалі тлушчам казіным, каб яна не пускала. Карацей, все указывае на то, што дуда была як бы пераасэнсавана ў нас. І я ведаю вось па вёсках, што все шло справа. Кожны кавалачак скуры, все вельмі все эканомілі у нас як бы. Мабыць, толькі дрэва не эканомілі, да, тому што дрэва вакол Ну было. так, дрэва хапала. Дрэва хапала, да. А Дуда гэта можна зазначыць, дуда это прышлы інструмент, то есть хутчэй за ўсё ён прышлы, ён не прыдуманы тут, але ён пераасэнсаваны ў нас. Пераасэнсаваны для нас, для нашых рэаліяў і таму это ўсё ж такі наш інструмент. То бок можна казаць, што Конечно. гэта... Конечно. Як і скрыпка, якая впісалася ў традыцыю проста, хаця радзіма смычковых інструментаў это хутчэй за ўсё Манголія, а радзіма скрыпкі як інструмент, прататыпа скрыпкі это Польша. Як не дзіўна. Ну, калі там сказаць, там рэч паспалітая, это можна сказаць, што гэта наш. Паўднёвая Польша, там моцная традыцыя. Это калі была Бонасфорца. Яна потрапіла скрыпка в Італію. Хаця в Італіі быў свой смыковы інструмент. Не скрыпічны, а была смыковая ліра. І італьянскія майстры, як лепшыя майстры, яны пачалі рабіць скрыпкі на экспорт. Ты казаў, што дрэва хапала. А якога дрэва? З якога дрэва робіцца дуда? Гэта таксама не выпадкова. Дуды рабіліся тэхналогія, напрыклад, свердлавання, освердлавалі вручную і бралі галінкі. Галінка, напрыклад, ясеня і клёна, яна ўсярэдзіне мяккая. І яе можна высвердлаваць добра. Таму рабілі з клёна, калі дазвалялі тэхналогіі, напрыклад, як вот зараз, можа, у 20 стагоддзі такія былі, свердлаваць уже не вручную, а там в станке, то гэта все цвёрдыя дрэвы, лепш за ўсё фруктовыя, груша, клён, ясень. Большасць дудаў зроблена з ясеня. І вось посмак, вот этот сапель, это быў расходнік, і ён рабіўся ввогуле, страгаўся ножом, выстругіваўся. Хаця і бурдоны маглі выстругаць, цалкам дуду маглі выстругаць без выкарыстання такарнага станка. Але ўжо большая палова дуду ўсё ж такі выкарыстоўвалі некаторыя элементы, асабліва гукі вось на такарцы. А з чаго ты часцей робіш? З клёна. З клёна. Падабаецца клён і груша. Яны падобны паміж сабой і вельмі добра. Мне яшчэ падабаецца ясень, але мне не падабаецца яго тачыць. У яго кароткія валокны, ён атрываецца маленькімі кавалкамі, потым проста залазіць цябе паўсюль. А клёны і груша точацца проста лентай такой. Прям, асабліва калі вострый разец, то супер. І свердлуецца, і апрацоўваецца. А рага я раблю з бярозы. Таму што бяроза, яна не надта музычнае дрэва. Але я рабіў раней з клёна рагаўня, але калі ты рагавень упадзе, ён разаб'ецца проста на кавалкі, ён такі цвёрды. А груша, яна вязкая, і яна не... верагоднасць разбіцца менш, чым у клёна. Яна больш там памнецца, ці што. Вось. Таму выкарыстоўваю, да. Рабілі з елкі, вот так. З карэльскай бярозы рабілі. У нас называлася чачотка. Дарэчы, весь Мінскі раён быў в этой карэльскай бярозе. Гэта бяроза, якая расце на камянях, на гліністай глебе, дзе кепска расці. Карацей, яна прям, маленькая, крывая, вот такая вось, і таму валокны ў неё пераплецены, і вось таму яна такая, яе прыгожая фактура. Не фактура, а тэкстура, хутчэй, да. І я вось проста яшчэ бачу, гэта воск ці што гэта за кропелькі? А навошта яно тут? Воск ён падстройвае дуду, дудар падстройваў воскам, таму што, як раней казаў, што у яго быў не адзін пішчык, а некалькі. Так. Гэты перабор я зрабіў максімальна блізкі да вось старых перабораў, да. У яго такія вось даўгія адтуліны,
І гэта Ага, другія так, адтуліны бачу. дазваляюць падстройваць воскам. Напрыклад, тут ёсць вось адтуліна, это тэрцыя, і яна даўгая, таму што зараз тут мажорны лад, калі я напалову заклею воскам, это будзе мінор. Мгм. Вось, і раней таксама так же перастрайвалі дуды з дапамогай воску. Дарэчы, это не толькі наша традыцыя, і чэхі, і італьянцы. І нават на фотаздымках у дудароў можна ўбачыць тут ці тут такая вяровачка навязана, і на этой вяровачкі такі гачок, кручок такі металічны, якім вычышчаюць воск. Ага. І таксама у славакаў традыцыя такая, таксама кручок такі вісіць, якім падчышчаюць воск. Карацей, это агульная традыцыя, і воск дапамагае прям падстроіць дуду, вось, чтоб можна было іграць і не было сорамна. Не было сорамна. Да. Зараз, на жаль, некаторым дударам і не сорамна іграць на ненастроеных дудах. Але раней, хутчэй за ўсё, гэта быў ўсё ж такі выключэнне, чым правіла. Я яшчэ хацеў тады, калі не пра дуду, хацеў спытаць, вось жалейка ёсць як асобны жа інструмент? Ці гэта ўсё роўна заўсёды была частка дуды, а потым, некаторыя выкарыстоўвалі як асобны інструмент? Не, хутчэй за ўсё, спачатку была жалейка, а потым ужо яна выкарыстоўвалася в дудзе. Хаця, можа быць, у нас жалейкі, на жаль, прям вось так не зафіксаваны. Вот то, што яны былі, да, это вядома. То, што майстры рабілі іх, ужо такія ўжо майстры Пратасевіч, Лычкоўскі, але ўжо яны рабілі з такіх сучасных матэрыялаў, і ўжо пераасэнсованы гэты інструмент быў. Гэта быў інструмент. Хутчэй за ўсё, яго не лічылі прям такім сур'ёзным інструментам, да, вось прям. Это быў такі, хутчэй за ўсё, ён вырас як з дзіцячага інструмента, такі вось яго, мабыць, насілі як вуснавы гармонік, да, так кішэнь паклаў і пайшоў. Як бы не было такого, што вось прям сур'ёзна аднасіліся. Чароткі былі. Чароткі, это тот кавалак чароту, якого просто падрызаўся язычок. Саломка таксама была. Таксама язычковы інструмент. Вось, дуда это ўжо такі інструмент больш складаны і больш тэхналагічны, такое вось тэхналагічна складаны, таму іх і захавалась, і іх і дуды бераглі. Мабыць, не так, як жалейку, ці маглі называць ражок, таму што у жалейкі быў раструб. Калі взяць аналагічныя традыцыі, якія захаваліся, і пераемна захавалась, гэта курскі ражок і цірской ражок. Гэта быў сігнальны, гэта быў інструмент пастуха, вось, які звычайна іграў. У нас гэта былі трубы, сурмы, таксама пастэрскія інструменты былі. Хаця і дуды таксама лічацца пастэрскімі інструментамі. Вось, то, што калі правесці аналогію з тымі традыцыямі, это вельмі, не то чтобы прымітыўны інструмент, да, але, конечно, на самых прымітыўных інструментах цяжэй за ўсё іграць. Вось, это быў інструмент, у якога быў ужо рог. У нас маглі таксама выкарыстоўваць і рог, і маглі выкарыстоўваць раструб з бярозавай кары. І там было 3-5 адтулінаў. 3-5 адтулінаў, пішчык таксама з чарота, і этого было дастаткова, каб вось іграць прасцейшыя мелодыі ці проста нейкія падаваць сігналы каровам. Каровы, дарэчы, і жывёліны, дарэчы, вельмі, не скажу, я не ведаю, мне яны не казалі, любяць ці не любяць гук дуды, але адназначна яны рэагуюць на яго. Козы, каровы прям так падходзяць, так, і такіх, цікава. Так. А калі казаць, акрамя дудаў, ты яшчэ робіш ліры колавыя. Да. Вось тут гэта загатоўка. Да, гэта я для сябе раблю уже не адзін год, і ліра, яна больш тэхналагічна складаны інструмент. Вось, і карацей кажучы,
Я раней казаў, што дзед мой быў традыцыйны спявак. Вось, і весь час, калі звычайна мы на радуніцу ездзілі, і весь час, калі я ездзіў, ён уже памёр, на жаль, і все ягоныя сёстры все памерлі. Ну, от яшчэ 15 год назад я ездзіў. Я тады, як маленькая экспедыцыя, все всех распытываў там. В 13-м годзе мы нават з Ірынай Мазюк ездзілі, ці ў 14-м. Я заўсёды распытываў і пра скрыпакоў, і там і знайшоўся і скрыпак, не внучка, а дачка скрыпака мне расказвала. Таксама прозвішча Сухі, Трахім Сухі, але кажа, ну не сваяк, там одна вёска 30 домоў. Ну, конечно, сваяк. Ну так. Потым весь час дзеда пытаў пра ліру, таму што я ведаў, што ну лірнікі хадзілі, да, ён называў лера інструмент. І кажа, да, хадзілі старцы, называў старцы з лерамі хадзілі. Ну і ўсё, да, вот хадзілі, і ўсё. А вот уже калі дзед памёр, ягоныя сёстры, і радная стаяла, і стрыечная, і тоже той час так, што спявалі, там, потом пра лернікаў. Кажа, ой, да, хадзілі старцы, кажа, ось, нас імі пужалі, кажа, калі ты кепска еш, там, малы, кажа, ось, аддадзім старцам, ось там паясі. Кажа, ось, у меня же, ягоная сестра такая, Анюта, баба Анюта я называлі. Яна, ой, так это ж у майго бацькі, ягоны ты брат стрыечны быў лірнік. Я такой, блин, пытаю, 10 гадоў, ніхто не это, тут уже, кажа, а вон ягоная внучка ідзе, типа, Марыя, ідзі сюда. Да, быў, да, дзед лірнік, садзіў мяне на каленкі, даваў ручку пакруціць. Я кажу, блин, а дзе там, можа, ліра засталася? Ой, не, он в 46-м годзе помер, там всех тады зганялі, і мой прадзед загінуў там, у Азарычскі канцлагер. То бок селянаў зганялі, рабілі зброю біялагічную, заражалі іх тыфам, спынілі на некалькі месяцаў. Ну, заразілі, выпусцілі, і спынілі наступ на пару месяцаў, таму што чырвонаармейцы захварэлі тыфам. Вось, і ён быў слабы пасля этого лагера, і в 46-м годзе помер. Але яго звалі Сідор Жданович. Ось ягоная внучка Марыя Жданович. Яна не памяняла сваё прозвішча, кажа, мне так падабалася маё прозвішча, што выйшла замуж і не памяняла. І я распытваю, да, кажа, ён быў замест святара ў царкве, хутчэй за ўсё рэпрэсіраваныя былі святары, таму што ён, мабыць, валодаў і рэпертуарам, і ведаў малітвы, ён быў за святара, і, ну, па класікі быў сляпы, все як трэба, граў на ліры, святыя песні, кажа, пад вокнамі стаяў, і яму потым, ну, давалі там все. Дык, а вось у гэтых экспедыцыях ці бачылі дудара, вось, атрымліваецца, знайшлі нейкую дуду, там нейкую, вось, вы казалі, Алесь Лось. Тодар Кашкурэвіч, да. А вось... І сваякі узгадывалі, да, пра дудароў. А вось пра лірнікаў і ліры недзе бачыліся з такімі, ці бачылі кавалкі ліраў, нешта такое? Не, старыя ліры, іх шмат. То бок нашмат больш, чым дудаў? Не, прыкладна так же. Шмат ліраў зноў-такі ў Рэме, у Расійскі этнаграфічны музей ў Санкт-Петербурзе. З нашых мясцін? Да, з нашых мясцінаў. Потым 3 ліры захоўваецца, вось это такая вольная копія са слуцкай ліры. 3 ліры захоўваецца ў гістарычным музеі. Я глядзеў іх, рабіў фотаздымкі. 1 ліра захоўваецца ў краязнаўчым музею маладзечна. Это са Стасем Чаусам мы ездзілі, і меня здзівіла, думаю, што яно маладзечна робіць. Аказваецца, па апісанні просто рабілі краязнаўчы музей, абласны, нават не раённы, абласны музей, і, здаецца, з Любані. А ў Любані рабілі музей ВОВ, айчыннай вайны, і яны махнуліся. Тыя далі ім ліру з Любані, а тыя кулямёт. Ліру на кулямёт памяняць. У іх, здаецца, была яшчэ другая ліра, ці засталася яна, ці не. А там вось вельмі прыгожая ліра, вось гэты завіток, слімак, это вось ад той ліры, якая з маладзечна. Ён так і называецца слімак? А ў скрыпкі называецца у нас слімак, такі закручаны.
Слімак. Дык- Завіток, слімак, а у скрипкі ўвогуле яна так у міфалогію пісана. Струны называюцца вожжы, падстаўка для струн кабылка. І ўвогуле скрипка як воз. Дык, а наколькі складаней рабіць ліру? У цябе ў Фейсбуку, па-моему, 18 ёсць фота. 18 лір ты зрабіў? Да. Ну, па-першае, іх менш замаўляюць, зараз, дарэчы, болей. Зараз у мяне у замове, мабыць, каля 4-5 ліраў. Што? Да. І, ну, гэта як 3 дуды зрабіць. То бок, 1 ліра як 3 дуды, так? Да, можа і, да, па складанасці, таму што тут спецыфічная тэхналогія, больш дробных дэталяў, якія трэба дапасаваць адзін да аднога. І потым я раблю ўсё ж такі ліры больш для традыцыі, для спеваў, хаця і танцы можна іграць, і, як паказваюць запісы, ігралі і танцы таксама. Але мне хочацца зрабіць іх максімальна блізкія да нашай традыцыі, хаця вось калі параўноўваць заходнія традыцыі, там лірніцкая вось эта традыцыя, яна трошкі іншая, ліра стала больш такой, больш мелодыі да танцаў, таму што гэтым інструментам зацікавілася арыстакратыя, прынамсі ў Францыі, да, і калі арыстакратыя зацікавілася, то натуральна, што яны захацелі мець інструменты больш вышэйшай якасці, больш такі з большасцю магчымасцяў. І таму вось заходнееўрапейскія ліры, яны вельмі складаныя, там больш клавішаў, там 2 актавы, вось старыя менавіта. Ёсць такі жужжащы бурдон, ён называецца трампет, такі які дае рытм. Вось, нашы ліры значна простыя. Ну, яны і неслі іншую сэнсавую нагрузку, то бок лірнікі былі такія бож'і людзі, да, не такія старцы, нават не зважаючы на іх пол, былі лірніцы, але таксама як выключэнне. Былі маладыя хлопцы, яны таксама маглі называцца старцамі. Вось, это як вось некі анёл ці голас Бога, які прамаўляе. Яны спявалі святыя песні, ну, звычайна там пра апакаліпсіс, вось, пакайцесь, ці маглі яшчэ спяваць такія бытавыя, такія таксама маралізатарскага толка песні, кшталту там высмейваць п'яніцу, да, ці спяваць песні пра нейкія падзеі, пра бітву там нейкую, ці пра некую асобу таксама. Вось. Вядома, што былі лірніцкія школы. На тэрыторыі, конечно, і не адна была, то бок і лірніцкі цэх быў, то есть там все было сур'ёзна. І так, здаецца, магу блытаць, в акадэміі музыкі забыў імя, прозвішча, здаецца, Баранкевіч, выбачаюсь. Ты нічога, і так столькі прозвішчаў. Яна займалася лірніцкай традыцыяй і ездзіла ў вёску Ананчыцы, это Салігорскі раён, дзе паспела, здаецца, нулевыя гады запісаць дачку лірніка. Іван Сарока ці Сарокін, як правільна. Вось эту вёску спалілі, і лірніка спалілі, яна адна засталася жывая сям'і. Чаму яна памятае? Таму што яна была самая малодшая, і бацька яе браў як павадыря. Ён быў сляпы, і з дзяцінства сляпы, а калі ты сляпы, ты не дапаможнік па гаспадарцы. І бацькі яго аддалі ў лірніцкую школу пад Дрыбінам. І вядома, што за то, каб ён вучыўся ў школе, яны аддалі карову. То бок это досыць так. Акрамя іграння на ліры, яго вучылі яшчэ і матэматыкі, і всякім этим, тому што распавядала ягоная дачка, што ён нават дапамагаў ім у матэматыцы. То есть, ну, разумеў. То есть там сур'ёзнае навучанне было. Ад года до 2 яны вучылі рэпертуар. Ліры, канешне, там рабіў майстар. Ну і вядома, што давалі табе вось зону, па якой там мог хадзіць. Калі ты захадзіў на чужую зону, маглі пабіць і атабраць ліру. Нішто сабе. Да, цеха былі, быў абшчак, як это зараз называецца, да. Фундавалі грошы на цэрквы. І, вядома, што
І хутчэй за ўсё была свая цехавая мова таксама. Ну, субкультура такая, да, своеасаблівая. Ну, дарэчы, вось калі ты казаў, што там у заходняй Еўропе гэта больш складаныя такія інструменты, а ў нас такія больш простыя, таму што у нас ну хто граў там сляпыя, напрыклад, ну з нейкімі там Ну інша. Я думаю, што першапачаткова таксама ліра і ў заходняй Еўропе была вось такога кшталту, таму што прарадзіцель ліры гэта арганіструм. Ёсць нават эти выявы, да, в царквах. Это такі вялікі інструмент, які адзін круціў ручку, а другі націскаў на рычагі. І это выкарыстоўвалі у царквах, у касцёлах замест аргана. І натуральна, што як бы там спявалі святыя песні. Потым інструмент стаў больш кампактны, і адзін чалавек мог іграць на ім. Ну і натуральна, што ён пачаў развівацца. У нас гэта традыцыя, мабыць, прыйшла трошкі пазней, да, у Еўропе она смогла развіцца у прафесійную дзейнасць в плане музычнай, да, а у нас яна развілася ў прафесійную дзейнасць тых, хто іграў на іх, але сам інструмент вось яго было дастаткова. Калі б было недастаткова, то, канешне, ён бы удакладняўся і рабіліся бы як бы больш складана, але для мэтаў у нашай традыцыі яго цалкам было дастаткова. А я яшчэ хацеў спытаць, распаўсюд ліраў, ён быў прыкладна такі, як і дудаў, ці ён шырэй больш на ўсю тэрыторыю Беларусі? Шырэй. Это і Магілёўшчына, вядома, што ў Магілёўшчыне былі, здаецца, некалькі школаў, некалькі традыцыяў. Это Слуцка-Салігорскі арэал, Пінскі, туды вось на поўдзень, таму што вось это адзін рэгіён. Пінск, Столін, потым это Валынь і Рівна, прям па скрыпічнай традыцыі і па матэрыяльнай культуры это фактычна адзін рэгіён. На поўначы пад Полацкам была школа таксама. Такія былі такія ачагі. А наколькі складаней навучыцца граць на ліры? Чэсна кажучы, на ліры граць прасцей. Сур'ёзна? Да. Адзінае, што з ёй трэба пасябраваць, яе трэба навучыцца строіць, але гэта насамрэч прасцей, чым з дудой. Все духавыя інструменты, яны складаней. Тут трэба рабіць апору на дыяфрагму, хтосьці гэта разумее, хтосьці это не адразу разумее, хтосьці зусім не можа зразумець. Але на ліры тут, на мой погляд, прасцей граць. З другога боку, што на дудзе інтанаваць можна прасцей за кошт таго, што ты можаш, ты дыхаеш і ты можаш па-рознаму дыхаць. Хаця на ліры таксама. Бурдонныя інструменты адзін і той, але тэмбральна і тактыльна яны па-рознаму адчуваюцца, на мой погляд. У кожнага ёсць свая ніша, да. Дуда, у ёй моцны гук такі, прабіваючы, у ліры у нашай традыцыі у яе больш такі акампануючы гук. Ліра не павінна быць гучней за голас, як бы яна павінна дапамагаць голасу. Вось у яе ў гэтым функцыя. Хаця дуды старыя таксама, не сказаў бы, што яны былі б надта гучныя, не гучней голаса таксама. Можа быць, каб так вось не перабіваць, бо лірнікі спявалі, ёсць запісы той жа, якого згадываў Святаслаў Слаўчык, ёсць запісы, дзе ён спявае пад ліру. Пад дуду. Пад дуду, конечно. Вот. І не адзін запіс ёсць са Смаленшчыны таксама, там проста фіксуецца размова, што ты спяваў са сваёй сястрой разам пад дуду. Прычым ужо розныя песні, і побытавыя, і традыцыйныя, уже розныя. Ось так. Ці лірнікаў больш, чым дудароў цяпер, ці не у Беларусі? Не, лірнікаў менш, і калі у нас была, это не назваць арганізацыяй, да, вось это дударскі клуб, які аб'ядноўваў дудароў, так. То у лірнікаў такога няма. Да, збольшага майстры, якія вырабляюць дуды, яны, канешне, і кожны хоча зрабіць ліру.
В прынцыпе, і Тодар Кашкарэвіч, Алесь Лось, і Сергей Чубрык, і я, мы все рабілі ліры, да. Там розныя па колькасці, па якасці ў ўсіх, але все спрабавалі. Па-другое, канешне, інструмент сам каштуе даражэй. Ён каштуе ў 2 разы даражэй, чым дуда, таму што ён складаней і вымагае больш часу. Ну, ліру хутчэй за ўсё зрабіць это месяц, это самае хуткае, а то недзе каля 2. Ну так, я калі казалі, што там у 2-3 разы, то я так 2 месяцы прыкладна і уяўляў. Полторы месяцы, да, так вот сур'ёзна ўзяцца, можна зрабіць. Ну і таксама яна рабілася з нейкага адмысловага дрэва? Ці таксама вось, што там лепш там з грушы? На мой погляд, ну як з адмысловага? Ну, да, з клёну лепш за ўсё. Я люблю ясень. Таму што тут яго ўжо тачыць не трэба, і ён вельмі файна працуе. Ён цвёрды, але ён файна страгаецца, а лепш за ўсё ён гнецца. Просто лепш за ясень нічого не гнецца. Вось ён за яго і лукі рабілі. Калі клён, он такі, асабліва дзе свіляватасць, і калі яго гнеш, ён можа трошкі там трэснуць, то ясень не, прям его можна ледзь не вузел завязаць. Хаця дрэва такое крепкае. Вось эта ліра з ясеня зроблена. З ясеня, а верхняя дэка па класічнай і з елкі. А гэта яна ўжо амаль зробленая? Ці вось на колькі процентаў яна тут? 80%, 85 недзе яна ўжо зроблена, на 80-85%. Засталося вось лежыць калок адзін. Ага. Трэба яшчэ вытачыць, ну, яшчэ недороблены. І зрабіць клавішы. Струны у меня ўжо ёсць. Струны я сам раблю. Я іх кручу з кішок. Таму што самыя лепшыя для спеваў это і ў традыцыйных лірах яны з кішок зробленыя. Это называется жильные струны, як бы, каб было прыгажэй, да, гучала, бо кішковыя гучаць не так. Но насамрэч яны круцяцца з кішок. Круцяцца з кішок. І колькі я не шукаў, колькі не спрабаваў розных струнаў, лепей, чым з кішок няма. Па-першае, это досыць танна. Зараз на маркетплейсах можна набыць кішкі, і яны ўжо чыстенькія, все. Ну, все равно, конечно, так сабе праца это. Круціць кішкі і смяяцца, да. Карацей, але лепей за іх, ну, я зараз знайшоў аднаго хлопца, ён у Расіі жыве у горадзе Арёл, ён робіць струны з шоўка. У іх іншы тэмбр, але яны таксама вельмі прыгожа гучаць. Сэнс кішковых струнаў, яны маюць такі бархатны, мяккі гук. Калі метал, то у меня ад металла прям связки такие, прям ось металл, ён такі ось. Хаця можна дасягнуць таксама добрых вынікаў, але ось кішковыя струны максімальна. Яны все, вот все старыя ліры, якія я бачу, во всех кішковыя струны скручаныя. Па-першае, это просто робіцца. Там нічога няма такога. Замяняльнік кішковых струнаў гэта струны тэнісных ракетак. Бо раней тэнісныя ракеткі струны рабілі таксама з кішок раней. Я не ведаў. Да. І зараз максімальна некаторыя віды струнаў для тэнісных ракетак робяць максімальна набліжанымі да кішок. Але некаторыя віды гэтых струнаў у нас разніклі з-за санкцыяў, і таму я шукаў этой струны, заўсёды хацелася прасцей, але аказалася, што прасцей за ўсё і танней круціць самому. І вынік значна лепей. Вось, карацей, прыйшоў да таго, з чаго і пачынаў. Ну добра, дык калі парвецца, адразу ёсць пазапасныя, вы адразу накруцілі шмат? Ну да, я магу даць другую, але яны вельмі крэпкія. Яны вельмі крэпкія. Я просто уяўляю, што яны насамрэч не вельмі. Не, яны крэпкія, яны круцяцца. Напрыклад, меладычная струна, адна, меладычная, она досыць такая тонкая, она круцится з 6 кішок. А што казаць, калі нават я глядзеў ролікі, каб вучыцца вось гэтыя струны круціць. Спачатку кансультаваўся з адной дзяўчынай, забыў, як яе завуць, на жаль. Яна арфістка. Яна мяне вельмі
падрабязна пракансультавала, як рабіць струны. Потым я паглядзеў ролікі, як індзейцы робяць цецівы для лукаў. І вось калі яны робяць цеціву для лукаў, то ўжо як бы струна дакладна вытрывае. Доўга будзе жыць. Не, ну гэта праўда. Яшчэ, акрамя гэтага інструмента, я ведаю басетлі. Я зрабіў толькі адну басетлю. Гэта такі вялікі інструмент. Гэта, тое, што я зараз раблю, гэта сярэдняя паміж віяланчэлью і кантрабасам. Так. Трошкі больше віяланчэлі, меней за кантрабаса. Мензура, мабыць, нічого не скажа, 750 мензураў, у віяланчэлі 690 сантиметраў. Ага. Да, міліметраў. Прашу прабачэння. Басетлі у нас таксама ёсць у музеях. Ёсць вялікая праца Варіс Аузінч, такой латыш. Ён сабраў, ездзіў по музеям і выдаў цэлую кніжку пра басетлі, там каля 30 штук. Прямо ён там па-латышскі напісана, але зразумела, што ён проста неяк класіфікаваў іх і выдзеліў там, напрыклад, там завіткі, там фоткі завіткоў, тых слімакоў, там форма, там, карацей, вось. А другая кніжка яго больш такая утилітарна, вельмі цікавая. Я не ведаю, як яна называецца, але прыкладна сэнсуе, як пайсці у будаўнічы гіпермаркет і зрабіць басетлю. То есть ён ідзе, купляе все, што там, і робіць басетлю. Я такой думаю, калі ён зрабіў, то, тоже мне надо. А у меня якраз замовілі басетлю. Одну з Літвы замовілі, але я доўга нараджаў яе і так і не зрабіў. І так эта замова сорвалася. А потом замовілі ў Каўнаскі музей музычных інструментаў. І вось я одну басетлю зрабіў і зараз вось раблю другую. А другую ўжо для сябе? Не, так само замову, да. Для сябе я буду рабіць трэцюю. Ага, а мне цікава, яна ж здаравенная, дзе яе выкарыстоўвалі, што насілі сяляне граць на вяселлі, на святы? Прычым, што часцяком скрыпак насіў яе. І ён выбіраў з хлопцаў каго-небудзь, хто бы граў. Это зноў кажа пра то, што гэтыя людзі жылі ў этой лакальнай музычнай традыцыі, і не было такога разумення, што далі ён не ведаў, што... Конечно, не адразу ведаў, што рабіць, але, мабыць, ён выбіраў самага такога, хто мог у рытм патрапіць, ці што. І от паказваў яму, і той граў, там пару нотаў граў, все. Это было дастаткова зрабіць такі драм энд бас. Веселенскі мне мясцоў. Да, такі драм энд бас быў, басетля. Часцяком вось Століншчыне это быў барабан і скрыпка, а в Івановскому раёне якраз такі запісана капэля такі Віктор Калістратавіч Прыбушчук. Вось у яго была капэля, і там было 2-3 скрыпкі часам і басетля. Спачатку была басетля, а потым, мабыць, яна ці сапсавалася, ці што яны пачалі выкарыстоўваць віяланчэль. І вось яны запісаны. Яны запісаны з басетляй. Дарэчы, палякі, літоўцы у літоўцаў, увогуле сучасных літоўцаў, у іх кожная паважаючая сябе капэля мае басетлю. Кожная паважаючая зусім крутая капэля ўжо мае дуду. Хаця там яны дуюць одну ноту. То бок дуда яшчэ вышэй. Да, яшчэ вышэй ранг. Яшчэ рангам вышэй, да. Вось у традыцыі прям у этих капелях, нават у такіх вось кшталту, не то што псевданародных, вось як у нас, у іх выкарыстоўваюць. Дарэчы, вось тут не так далёка Крупіца, вёска. Крупіцкія музыкі, яны таксама выкарыстоўвалі. Такі майстар Сёла Джукоўскі зрабіў некалькі басетляў, і яны выкарыстоўвалі басетля. Таксама. І, это, конечно, цікава. І зараз у нас выкарыстоўваюць басетлі. Выкарыстоўваюць вось у танцавальным руху замест басетлі часам кантрабас, часам віяланчэль. Вось у нас у гурцоў колесніх была Алена Кандыба, яна зараз у Вільні жыве. Яна играла на віяланчэлі і выкарыстоўвала замест басетлі. Але, конечно, віяланчэлі трошкі іншы гук, у басетлі з першую, якую я зрабіў, вось мне дуже падабаўся гук, такі рычашчы гук, такі вось.
прямо ось он такі перкусійны задаваў такі іншы тон. І я ось спадзяюся, што я зраблю у гурт таксама басетлю. Вось, у Польшчы таксама развіты басетлі, але яны ў іх трошкі іншыя традыцыі. Яны ў іх настроены у квінту. І яны такія маленькія. Хаця ў нас таксама былі розных памераў, але збольшага это был як віоланчэль ці больш за віоланчэль інструмент. І квартавы строй, як і ў бас-гітары, як і ў кантрабаса. А я спытаю, а ці можна дзе-небудзь у нейкім музеі, ці ёсць пабачыць яе ў... Да, конечно. А ў якім гэта? Гістарычны музей Адам Русак. Адама Русака, это, здаецца, Адам Русак, які быў паэтам, ён і скрыпаком быў, і ягоная басетля захоўваецца там. Можна пабачыць. І, здаецца, у краязнаўчым музеі ў Шчучыне. Опа, ага. Цікава. Басетля. А акрамя гэтых інструментаў, што я назваў, а што яшчэ робіш? Самі скрыпкі, напрыклад. Не, скрыпкі я не спрабаваў рабіць, але я хачу зрабіць, і хачу зрабіць, да, не ў класічнай традыцыі, не ў класічнай італьянскай такой традыцыі, ці ось, а у такой народнай традыцыі скрыпку зрабіць, але, конечно, каб яна і акустычна гучала. Таму яшчэ падбіраюся. Ёсць прыклады старых скрыпак музейных, якія таксама выглядаюць такі, ну, цікава, мне дуже падабаецца іх дызайн. Ёсць прыклады даўблёных скрыпак. Таксама апісаная ось скрыпка Івана Бурака. Часлаў Пяткевіч апісваў, што Іван Бурак, вясковы скрыпак, зрабіў скрыпку такую, што вучань Варшаўскай кансерваторыі яе набыў за колькі там рублёў. І я вельмі высока ацэнілі у кансерваторыі. То бок сельскі скрыпак мог зрабіць такую скрыпку, што маглі граць акадэмічныя музыкі. То бок быў такі ўзровень, як бы. Ну, конечно, это далёка да там італьянскай школы, таму што не было такіх матэрыялаў і лака, і ці яшчэ, але, ну, ось Варшаўская кансерваторыя, мне здаецца, это досыць такі ўзровень нармалёвы. Шмат у меня просто цікавасці настолькі, што ўсё не ахопіш, і замоваў куча трэба якіх рабіць, і нешта, і я люблю часам і мэблю зрабіць дадому, што-небудзь, стол такое, і, ну, але все цяжка ахапіць. Ну добра, а колькі вось у Дзяніса Сухога ось цяпер замоў, ну то бок, калі замаўляць цяпер у цябе, то прыкладна праз колькі часу можна атрымаць? Таму што ты казаў, што ўжо 34 ліры ўжо там у цябе вісіць у замову. Зараз дуда гэта 2,5-3 месяцы. Ну гэта трэба яшчэ пачакаць умоўна год. Не, это ўжо недзе 3 месяцы, праз 3 месяцы можна атрымаць. Можна атрымаць, ага, так. А ліра гэта паўгады. Вось ад замаўлення да это паўгады, ну, можа, там, з форс-мажорамі, можа, трошкі болей. Але я стараюся, канешне. Ну, вось, прасрочыў пару замоваў, ёсць такое. Але вот цяжка улічваць форс-мажорныя всякія абставіны, там, хвароба, яшчэ всякія такія, ці выгаранне, тое же, все роўна існуе. Хаця я люблю дуже сваю працу, мне яна падабаецца, я люблю працаваць рукамі, бачыць, таму што тут вельмі шмат думаць, трэба і адчуваць, але ёсць выгаранне, трэба пераключацца, конечно, пераключацца на іншыя, таму я вот зараз іграю на бас-гітары, ці вось хачу 3D-мадэляваннем засвоіць, ці яшчэ штосьці такое, што трошкі пераключацца. Может быть, апошняе ўжо пытанне, а ты падпісваеш свае інструменты? Ці падпісваў, ці будзеш падпісваць? Ці пячатку ставіш? Я раней ставіў клеймо. Клеймо. Раней ставіў клеймо, але зараз у нас не столькі шмат майстроў, чтобы все майстры, все дуды адрозніваюцца. Пакуль яны адрозніваюцца. Ну, я стараюсь ставіць маленькае клеймо, чтобы, як бы, калі ўжо ёсць нейкія пытанні, пабачылі клеймо. А на лірах, да, я ставлю. Ось у меня там есть вот такое. Ось, трэба нагревать. А можно подрымать? Там есть такое же маленькое для дудов.
А гэта нешта значыць, вось гэты малюначак? А это S и D латинкой. Так. Гэта D и S у форме такой, можна сказаць, такой свастычнай, ці это як я больш як галактыка, да, такое закручваючыеся рукавы. Ага, так. Ну, я так стылізаваў свае ініцыялы лацінкай. Супер. Конечно, прыгожа. Так. Возьмите. Да, Денис Сухий воркшоп. Ну, все просто SD. Угу. А на басетлі таксама у музеі ёсць? Не бачу. Некаторыя могуць быць падпісаны. Напрыклад, скрыпічныя майстры, конечно, падпісваюць свае скрыпкі, а тыя, хто займаўся рэстаўрацыяй, калі вскрываюць скрыпку, то яны алоўкам пішуць. Зроблена рэстаўрацыя тады. Угу. То есть спецыяльна падпісваюць. Ёсць такое. Ага, так. На гэтым амаль усё, але у нас ёсць такі невялікі падарунак. У нас ёсць такія сябры, якія вырашылі даслаць нам, а мы вырашылі падараваць вам. Ёсць такі календарык «Родная мова». О, супер. На наступны год тут атрымліваецца і налепачкі ёсць, але тут на кожны дзень беларускія словы. Магчыма, там ёсць дуда ці басетля, але я не ўпэўнены. Ну вось, і... Скрыпка нават ёсць скрыпка з бубнам ёсць на соткі на купюры, калі не заўважалі. Так, хутчэй за ўсё ёсць, але так, можа быць так. Скрыпка і бубен. Прычым што это... Ой, дзякуй вялікі. Угу. Вось, скрыпка і бубен. Трэба... Мы Да, дадамо. Да, таму што это... Ну, скрыпка, ладно, там было як бы акадэмічнай, а ўжо калі бубен, то ўжо як бы это ўжо адценне народнае, фальклорнае. Угу. Дзякуй, супер. Да, павешу майстэрні. Ці паставіць, там можна ці павесіць, ці паставіць. Да. Дзякуй вялікі за размову. Пра інструменты вельмі цікава і вельмі насамрэч складана. Я разумею, наколькі гэта, ну, вось, нават калі па часе гэта ўсё рабіць, што гэта супер шмат працы і уседлівасці, усідчывасці, вось гэта, канешне, складана. Да, і гэта шмат працы, і плюс гэта праца не толькі мая, я як бы падоўжваю ту працу, якую пачалі вось той жа Алесь Лось і Тодар Кашкурэвіч, і яшчэ далей, і можна так сказаць, і традыцыйныя дудары, і тыя, хто даследаваў, дзякуючы ім таксама я вось валодаю некай інфармацыяй, і Тодар Кашкурэвіч, і Алесь Лось, і Евген Барышнікаў, і шмат. Выбачайце, каго не назваў, даследавалі дуду, даследавалі традыцыю лірніцкую. І вось эта супольная праца прывяла да таго, што мы маем. Яшчэ вельмі шмат працы, конечно, наперадзе, і сваю працу я бачу і ўжо даўно гэтым займаюся ў тым, што каб рабіць як мага больш якасных інструментаў, традыцыйных інструментаў, традыцыйнай аплікатуры, і перадаваць гэты веды далей. А таксама я больш і даследую і рэпертуар, і вось грання. І зараз у меня ёсць некалькі студэнтаў. Это таксама вельмі цікавы досвед. Вось у меня ёсць Ліза, самая лепшая моя студэнтка. Вельмі класна. І вось з дапамогай яе я вось адшліфоўваю методыку навучання. Вось яна сама выкладчык ангельскай мовы. У нас цікавы бартер, яна мяне вучыць ангельскай, я вучу яе дудзе. З Лізай развучвалі, напрыклад, всякие калядныя песні. Ось, а він робіць упор, з якога рэгіёна песня. Ну, это правильно все, конечно. І пра сам калядную традыцыю вельмі. Бо калі займаліся рэканструкцыяй дуды, асабліва не ведалі яе строй. Ведалі там па нотах, дакладна, але не было запісаў, не было ніякіх такіх вось, па якім можна было дакладненька рэстаўраваць, рэканструяваць строй. І мы рабілі такія дуды, як аказаліся, не зусім правільная аплікатура была, і вось яка традыцыйная. Але ў 2012 годзе прыехаў на канферэнцыю в універсітэт культуры такі Ульрих Моргенштерн, прафесар. Ён зараз у Вене працуе, у этнаграфічны нейкі універсітэт.
нешта там заведаю кафедрай, здаецца. Вось, і ён, у яго былі запісы ўжо Святаслава Слаўчыка, ён у Санкт-Петербургу па-расійску добра вельмі размаўляе, па-беларуску можа трохі песні ведае, спявае. В экспедыцыі шмат быў, да, і ў Расіі, і на памежжы, і ў Беларусі. І ён мне, як я помню, мне далі, я там толькі не так давно здаў на правы, ездзіў, і мне далі штраф, і у меня іншага паперкі не было, і ён мне на штрафе з іншага боку маляваў аплікатуру дуды. Вось сучаснай. Таму што Зміцер Сасноўскі і Стары Ольса, яны зрабілі вялікую справу для папулярызацыі дуды, але яны ігралі не ў традыцыйнай аплікатуры. Вось, і зараз у нас ёсць як бы такія две фракцыі. Да? Фракцыя такая медзівальная, якая грае вось той аплікатуры, якой пачыналі, і фракцыя этнаграфічная, якая грае вось рэканструяванай правільнай аплікатуры. І ў 12-м годзе все збольшага ігралі на той неправільнай аплікатуры, і все паківалі там, галавамі, да, класна, вось што новая аплікатура. У меня это... І все, і на гэтым все. І я подумал, што я магу зрабіць. І вось прыдумаў, што я буду як мага болей рабіць дудаў у традыцыйнай правільнай аплікатуры. І вось уже праз 12 гадоў гэта прынесла свае плады. І вось збольшага ўжо тых, хто іграе правільна дудовай аплікатуры, калі так это можна назваць, гэтых дудароў болей. Класная гісторыя, таму што, магчыма, дзе-небудзь потым можна будзе пачуць на нейкім канцэрце. Вот такое бывае наогул, што прыходзіць нехта з правільнай і неправільнай аплікатуры, і каб пачуць. Болей скажу, што ў дударскіх клубах нават была бітва дудаў. Вось тых, хто іграюць на такой аплікатуры, паміж фракцыямі этнаграфічнай і медзівальнай. Так, так. І там в пэўны момант там один раз перамагла там медзівальная, другая этнаграфічная фракцыя. Ось такое, як бы. Но по итогу все пили пиво, все были счастливы, як бы. Я хотел спытаць, гэта хоць не до кровопроліцця доходзіць. Не, конечно, все это мирным шляхам, і я спадзяюся, што праз колькі год не то, чтобы гэта выцесніць, да, вось як бы традыцыйнае, але для мяне вельмі важна, што дудар, які валодае дудой, он ведае эту базу. Так. Вось ён ведае базу. Вось ёсць дуда, яна выглядае такім пэўным вобразам, яна складаецца з пэўных частак, ёсць у яе іканаграфічны вобраз, вот сам дуды. Вось, в прынцыпе, я, мабыць, і зрабіў это. Я і Сергей Чубрык, мы зрабілі вось это, і раней і Алесь Лосі, і Тодар Кашкаревіч зрабілі вось эту іканаграфічную дуду, як она павінна выглядаць, з чаго яна павінна быць зроблена, крой меха там, плюс-мінус, строй дуды, і вось гэты дудар павінен ведаць. Павінен пра гэта ведаць, а далей можа фантазіраваць, як бы. То бок, вось ёсць традыцыя, да, вось яно, прям вось, як бы, натуральна, што яна зараз, традыцыя зараз бы развівалась, і хутчэй за ўсё дудары бы тоже выкарыстоўвалі і сучасныя інструменты, і сучасныя матэрыялы, магчыма, як вот заходнія дудары выкарыстоўваюць замест скуры сінтэтычныя розныя тканіны, мембранныя. Вось, але мы заспелі вось традыцыю ў такім стане, і здаецца, як бы, некепскі варыянт, пакуль яе закансерваваць. Так, так. І ёсць такая ідэя, она ўжо даўно вітае, зрабіць такую дударскую арганізацыю кшталту цеха. Да? Але зноў-такі праблематыка ў тым, што ў нас няма нейкіх крытэраў, да? Няма аўтарытэтаў, такіх вось непахісных. Ёсць ідэя, конечно, назваць аўтарытэтамі друг друга, да? Але, конечно, это заўсёды будзе хтосьці... не будзе пагаджацца. Пагаджацца з гэтым, это таксама натуральна, але пэўная колькасць дудароў як бы успрыме гэта ўсё. Але сэнс у тым, каб создаць вось некую арганізацыю ці некую такую экспертаў, якія могуць это ацэньваць, да, ацэньваць ігру дудароў, таму што зараз праблематыка тым, што кожны, хто ўзяў дуду, лічыць себе дударом, і няма такога, што ты не можаш яму забараніць граць. Так, да? То ён іграе на нізкім узроўні, але ўжо паехаў прадстаўляць Беларусь на нейкі фэст. Ці, натуральна, што
замежныя дудары, якія файна іграюць, яны это ўбачаць, што это як бы, ну, што это Не ў той узровень. не той узровень, але вось эксперты павінны браць адказнасць за сваіх вучняў. То бок ёсць цэх, ёсць майстры, ёсць пэўны ўзровень. Ну, это все в распрацоўкі, это все так романтычна, але я думаю, што это будзе хутка будзе працоўная схема. А айцоў аснавацелі такія вось як Алесь Тодар Кушкарэвічаў просто браць, ну, вось як непахісных аўтарытэтаў, Так. калі яны пагадзяцца, канешне. Вось. І пэўны, мы самі, канешне, павінны адпавядаць тым крытэрыям, якія будзем, як бы, то есть здаць на дудара, да, ось на майстра ці на каго. І будзе пэўныя ўзроўні. Там, ну, ёсць такія прэтэндэнты, там у Швецыі ёсць, напрыклад, калі ты перад камісіяй здаеш, табе даюць значок, што ты вось можаш іграць традыцыйную музыку. Цікава. Да, вось, і зрабіць такую сістэму аўтарытэтаў, сістэму вось там вучань да першага ўзроўня, это там табе там на першы ўзровень там такія-то вось патрабаванні, на другі такія, на трэці такія. І ты ўжо можаш рэкамендаваць свайго вучня там іграць. Там, ці... Ну, гэта все, канешне, романтычна, і на словах гэта все прыгожа, як это будзе все на практыке. Невядома, але да гэтага, мне здаецца, варта імкнуцца. Не, па-першае, я згодны, што гэта варта зрабіць. А па-другое, мне падаецца, што калі б яшчэ нейкія музычныя школы ўсё ж пачалі вывучаць дуду як асноўны інструмент, гэта таксама, можа, дапамагло б нейкім чынам. Цяжка сказаць, таму што все ж такі то, што рухала дуду, это все на энтузіазме, на голым энтузіазме. Калі это будзе ў музычнай школе, наколькі, па-першае, это не пашкодзіць традыцыі, ці можа паспрыяе, это невядома. Да, калі ты казаў, што хутчэй за ўсё дуда это, конечно, не масавая з'ява, не масавая, это як бы на ёй не будуць іграць як на барысаўскіх гітары во дварах, там ведаючы тры акорды, да, там у мяне была барысаўская гітара, так. Цоя ці яшчэ што. Хаця можа быць там, калі там во двары заграюць цяцерку, было бы не блага нават з той же гітарай, да, разам. Таму існуе, да, ось такія ідэі, якія вітаюць, наколькі яны зараз магчымы для рэалізацыі, невядома, як бы тут пэўныя высілкі патрэбны быць. Але са свайго боку, да, я раблю якія высілкі, вучу людзей, раблю інструменты, і зараз вось дзякуючы пэўным людзям, вось Ластоўскі проджект і яшчэ пару людзей, ведаю, варта зараз называць ці не, можа інтрыга, запісаў, ну это нельга назваць альбомам, да, таму што гэтыя запісы будуць у вольным доступе на інтэрнэт-пляцоўках, і гэтыя запісы я зрабіў для таго, каб дудары, якія вось набылі дуду, каб у іх быў прыклад. Як у свой час для мяне прыкладам быў альбом Алеся Журы, які наіграў пэўную колькасць мелодыяў, і я арыентаваўся на яго, і яшчэ там на шведскіх дудароў. Вось. І тут я наіграў каля 20 мелодыяў, там пару з песнямі, потым яшчэ жонка спявала. Это мы все зрабілі па календарным коле, там пачынаючы з калядаў і канчаючы калядамі. Вось, завяршальнае кола там акупаля, і восень, і Юр'я, і все такое ёсць. І да, гэта не камерцыйны праект ні разу, это зроблена для таго, каб дудары мелі пэўны рэпертуар, па якому яны маглі вучыцца іграць і арыентавацца ўвогуле. І гэта даступна, так? Можна... Это будзе даступна яшчэ пакуль не... Ну, я думаю, што бліжэйшым часам зараз трэба вокладку, мабыць, дарабіць, і, здаецца, ўжо мастеринг зроблены. Яшчэ раз дзякую за размову цікавую. Дзякую вам за тое, што вы, атрымліваецца, аднаўляеце традыцыйныя беларускія інструменты, і не толькі інструменты, а і як граць на іх. Вось. Ну, это все зноў дзякуючы маім папярэднікам. Яны зрабілі вялікую працу, а я працягваю і спадзяюся
нават не спадзяюся, ўжо ёсць хлопец, які вось адзін раз прыехаў да мяне вучыцца рабіць дуды, і я з задавальненнем вось паказваю, што і як. О, гэта важна, так, не толькі граць, яшчэ як рабіць, гэта класна. Да, ёсць хлопец, які Яўген, які, спадзяюся, у яго ўсё атрымаецца. І ён і перадам яму эстафету. Яшчэ б добра было б яшчэ паціху там яшчэ некалькі чалавек, каб ужо дакладненька эта эстафета пашла наперад. Тады будзем спадзявацца, што дудароў не толькі як спевакоў і граўцоў на дудзе будзе шмат, а і людзей, якія будуць рабіць дуды, таму што калі ты зрабіў амаль 400, то я думаю, што будзе ўсё больш і больш і запатрабавана, і людзі таксама будуць пачынаць гэта рабіць. Вось. Дзякуй вялікі за размову. Дзякуй усім, хто нас глядзеў. Дзякуй патронам, якія падпісаны на нас. І дзякуй за вашу падтрымку. Без вас бы нічога гэтага не было. Всё, да пабачэння. Дзякуй всем.